виховання. Привітання, сябри. Привітання зноку. Глядіть другий випуск подкасту «Темний льоз». Глядіть і слухайте, як вам більше подобається. І у гэтым подкасті ми розмовляємо з суайчыннікамі, з беларусамі по-беларуску об іх житті, об тым, чым яны займаюцца, і об тым, як не страціць сваю беларускасць. Гэта ўжо, напэўна, другі выпуск. І мне ўжо не так страшна, як было дагэтуль, але ўсё ж такі крыху ёсць. Адразу папярэджваю, што калі вы прыйшлі сюды паслухаць выдатную беларускую мову, то я размаўляю на трасянцы, таму выбачайце. І, напэўна, на гэтым я больш не буду затрымліваць наш эфір, і адразу раскажу, хто да мяне сёння завітаў. Завітала да мяне сёння Таццяна Карпеш, праграмістка ды менеджерка, напэўна, з IT. Таццяна, вітаю. Так, всім привітання. Я вельмі рада, што сёння прыйшла на падкаст. Дарэчы, я зараз зразумеў, што я сказаў, што гэта будзе другі выпуск, але ж гэта, мабыць, будзе і не другі выпуск. Паглядзім, як пойдзе. Урэшце рэшт, спачатку я пытаюся аб тым, як мае госці жылі, ды як яны раслі, дзе гэта адбывалася, таму распавядзі крыху пра сябе, дзе калі нарадзілася, дзе навучалася і чым па жыцці займаешся. О, я нарадзілася 26 гадоў таму у маленькім горадзе, у Бярозе, гэта Брэсцкая вобласць. Ну, я там вывучалася, у школе вывучылася вельмі добра, у мяне ёсць залатая медаль, не ведаю, ці добра аб гэтым казаць. Я лічу, мабыць, усіх ёсць залатая медаль, хто потым паступіў у БДУІР, вывучалася у БДУІРы. Я была... Я заўсёды гэта ведаў. Так. Лічу, што я была ў тым пакаленні, калі мы паступалі, вывучаліся 4 гады замест 5. Таму патрэбна было, як мабыць, скарэй знайсці працу, таму на другім курсе я пачала працаваць рубі-разработчыкам. Ну, гэта, мабыць, всё. Так пачалася мая кар'ера. Слухай, гэта вельмі незвычайная... Дасюль, гэта вельмі незвычайна, калі дзяўчына ідзе ў праграмаванне, аб гэтым мы з табой сёння будзем казаць. Можа, гэта гучыць неяк не так, але ўсё ж такі, як адбывалася тваё дзяцінства ці навучанне ў школе, што ты па ітогу прыйшла да БДУІРа? Табе падабалася матэматыка, наколькі я разумею? Так, мне падабалася матэматыка, фізіка. Я заўсёды атрымлівала ўдзел у алімпіядах па матэматыцы, па фізіцы. І мне гэта было вельмі цікава. Ну, і таму я вырашыла, што трэба паступаць у БДУІР і становіцца праграмістам. Таксама у мяне ёсць невялікі козыр, у мяне ёсць старэйшы брат, які мне прапанаваў Рубі, і ён мне казаў, што гэта шлях да поспеху, і мне патрэбна вывучаць Рубі і адразу становіцца крутой. Ну, і вось мне гэта падабалася, мне гэта было інтарэсна. Я таксама вельмі хацела стаць урачом, каб рабіць людзей больш прыгожымі, гэта хірургі, якія робяць пластыку. Мне гэта было таксама цікава. Так. Мне гэта было вельмі цікава, але я вырашыла, што, мабыць, гэта не тыя грошы, якія я хачу зарабляць. І ў нашай краіне дзяўчыне будзе цяжэйшы стаць врачом, чым праграмістам. Ну, я маю на базе стаць хірургам. Адразу задаеш, што нашай размовы дзяўчыне цяжэй, чым хлопцу, я так разумею, так? Ну, так. На жаль. Але аб гэтым мы сёння таксама будзем казаць. Дарэчы, не саромейся, калі я цябе буду крыху перабіваць, таму што ў нас фармат падкасту, а не сумоўя ці інтэрв'ю. Таму я часта буду уклінівацца ў нашу размову. Добра. Старэйшы брат, праграміст, я так разумею. Так. Натхніў цябе да праграмавання. І вось БДУІР. Ты сказала, што БДУІР гэта тое месца, дзе ўсе залатой медаллю, дзе ўсе з 400 баламі пасля ЦТ і менш нельга.
Я сам сканчваў БДУ фізычны факультэт, і ў нас там заўсёды хадзілі нейкія спрэшкі аб тым, дзе лепш навучацца, ў БДУ ці ў БДУ. Заўсёды казалі, што ў БДУ хлопцы да дзяўчаты ходзяць вось з каронай нейкай. Я разумею, я маю на ўвазе, так, з пазнакай таго, што яны самыя, можа, якасныя праграмісты, якія будуць у нашай краіне. Што ты лічыш на гэты конт? Ці так яно было? Ну, гэтак не было, калі я вывучалася. Калі я пачарцаваць, я адчувала нейкую розніцу і нейкія суполкі такія паміж тымі, хто вывучаўся ў БДУ-іры, і тымі, хто вывучаўся ў БДУ. Для мяне зараз не мае розніцы. Я таксама, калі працавала, я многа каго вывучала Рубі, і мне гэта вельмі падабалася. Гэта таксама вельмі цікавая гісторыя майго жыцця, тому што мая маці працуе настаўніцай, і мне вельмі падабаецца таксама перадаваць мае некія знанні камусьці. Таму я таксама вывучала людзей Рубі, і я вывучала розных людзей. Многія з іх нават школу не скончылі. Таму гэта не важна. Добрая у тебе вытрымка. Добрая вытрымка. Слухай, БДУ-ір, якая гэта была кафедра і спецыяльнасць? КСІС які-небудзь? Да, так, так, КСІС, ПАІД. Зразумел. КСІС, ПАІД. Вучалася там, як заўсёды. Я лічу, як многія. Ці, на якім курсе ты пайшла працаваць, дарэчы? На другім. На першым курсе я ўжо вывучыла Рубі, ну, в университете мы так тогда выучили только Паскаль и Сишку и Ассемблер, но я уже знала Руби, и лето после первого курса я уже нечто написала на Руби, потом я нашла курсы Rubyroid Labs, тут хочу передать приветствие Валику, так, Валик вельми меня наткнил, и потом я разумела, что это вельми добрые курсы, куды проходят 600 человек на первый заняток или на апошнім, это 10 чалавек, і я гэта разумела, я гэта бачыла, я паняла, што мне трэба, разумела, што мне трэба іскаць нешта іншае, я знайшла курсы ў кампаніі Тхарт. Ну, і потым пайшла туда. Курсы стажыроўка працы. І там, я так разумею, засталася ажно на 6 гадоў. О, больш, чым 6 гадоў. Амаль 7 гадоў. Да. Так. Добра, аб гэтым таксама крыху далей. Зараз хачу запытаць на конт навучання ў БДУ-іры. Ёсць такое меркаванне, што калі ты хочаш стаць зараз праграмістам, то табе лепш не ісці ў ва ўніверсітэт, таму што праграмы вельмі старыя, вельмі не датычацца да таго, што існуе ў рэчаістасці ў нас у праграмістаў у жыцці. І як ты, што ты можаш сказаць на па гэтым пытанні? Ці гэта так? Ці дало табе навучанне ў БДУ-іры за 4 гады нейкую базу, без якой нельга было бы зараз абысціся? Ну, мне не дало, тому что я почала працевать вельми рано. Я была одной из первых, кто почал працевать на моем потоке с другого курса. И все, что мы выучали позднее, все это я уже ведала с працы. Але гэта вельми цудовная база, и я лічу, что университет потребен, каб знайсці некие коммуникации, неких людей, которые тебе потом будут потребны в житті. Ну, і таксама распазнаць, чым ты хочаш займацца. Хочаш ты быць праграмістам, ці менеджерам, ці дырэктарам, чи кім-небудзь іншым, тэсціроўшчыкам, напрыклад. Тобто університет патрэбен, каб апынуцца з людзьмі, з якімі вы на адным кроку. Але зараз, пасля ось вялікай колькасці гадоў пасля університету, ці пайшла б ты зноўку ва університет, калі б цябе быў выбар? Так, я пайшла. Мне вельмі падабалася вывучацца. Я з маленькага горада, і ў маім горадзе я была адной з найлепшых у сваёй школе, і мне вельмі хацелася вывучацца, напрыклад, у гімназіі, дзе вельмі добра прыкладалі якія-небудзь прадметы. Я вельмі люблю фізіку. Мне вельмі падабаецца. Калі б за гэта плацілі больш грошай, чым за праграміраванне, я б працавала настаўніцай па фізіцы. Мне вельмі гэта падабаецца. Але ў універсітэце фізіка іншая, і гэта было так цудоўна, а потым я зразумела, што ўсё, што ў універсітэце, гэта толькі каб выжыць і толькі для сувязей. І патрэбна ісці далей, шукаць працу, рыхтавацца для далейшага жыцця. Добра. У нас аўдыторыя такая, яна
не тое, чтобы айтышна, я спадзяюся, потому что у меня есть здоровенный канал IT-борода, так, там адзіныя программисты, ды тыя, хто працуюць у IT, але тут я жадаю сабраць тых людзей, якім цікава паслухаць пра тое, чым людзі займаюцца, але на высокім узроўні, скажам так, таму ці можаш ты распавісці неяк нескладана тым, аб тым, чым ты займалася ў праграмаванні. Што такое праграмаванне для чалавека, які яшчэ не ведае, ці ён хоча стаць лекарам, ці ён хоча стаць праграмістам? Ну, ўсё залежыць ад таго, што ты хочаш ствараць. Мне падабалася ствараць нешта прыгожае, і я вырашыла, што фронтэнд гэта цікава. Ну, фронтэнд гэта тое, што ты бачыш, калі заходзіш на некі веб-сайт. І яшчэ ёсць адрозненні веб-прылада і веб-сайт. Веб-сайт гэта толькі тое, што ты бачыш, а веб-прылада гэта нешта з бізнес-логікай, калі ты клікаеш на якую-небудзь кнопку, і адразу нешта адбываецца на бэкэндзе, нешта вельмі-вельмі цяжкае. Вось. І потым я зразумела, што фронтэнд гэта нешта простае для мяне, і я хочу делаць што-то болей цяжкае, дзе патрэбны некія алгарытмы і дзе можна будзе пісаць не вельмі, ну, панятны код. Тады я вырашыла вывучаць Ruby, і калі я патрапіла на працу, я зразумела, што гэты код, ён вельмі падобны на англійскую мову. Ты проста пішаш каманды, што патрэбна стварыць, і камп'ютар, ён неяк гэта зразумее і адразу выконвае, і ты гэта бачыш. Калі ты пішаш код на Ruby, ты адразу бачыш вынік сваёй працы, і, гэта цябе вельмі задавальняе. Ну, ты бачыш вынік, цябе ўсё падабаецца, ты працуеш, усе задаволены. А яшчэ потым ты разумееш, што цябе патрэбна рашыць некую задачу. Напрыклад, на маёй прошлай працы мы займаліся манетызацыяй музыкі ў Ютубе, Фейсбуцы, ТікТоку, і, напрыклад, ты берош некі трэк, заліваеш яго на Ютуб, і потым чэкаеш, колькі грошай гэты трэк зарабляе, колькі грошай, у якой краіне, за якія секунды, за якія хвіліны трэка. І потым ты гэта ўсё сумуеш. І ты разумееш, што калі чалавек бы рабіў гэта рукамі, гэта быў бы вельмі здаровы, вялізны Excel-файл. На, ну, я не памятаю, колькі гэты файл. У апошні час, калі я працавала на гэтым праекце, ён быў больш за 100 гігабайт. Яго Excel не адкрые, а ты гэта робіш у базе даных, і ты так аптымізуеш працу, і гэта працуе, і працуе добра, і яшчэ і грошы зарабляеш. Ну, гэта вельмі цікава. Тобто, калі ты працуеш праграмістам, тебе патрэбна вырашаць некія пытанні, якія ёсць у всіх, і гэтыя людзі, яны не ведаюць, як рашыць гэта пытанне. Ты таксама не ведаеш, але тебе трэба гэта зрабіць, і яшчэ трэба сказаць, за які час ты гэта зробіш. Ну, напрыклад, 4 гадзіны або тыдзень. Ага. Гучыць крыху, напэўна, лёгка, я б сказаў, так? І ёсць такі стэрэатып, што праграмаванне сённяшняе гэта стэрэатып ці не, гэта ты можа адкажаш, што праграмаванне сёння патрабуе вельмі многа ведаў па матэматыцы, па нават фізіцы, і ведаеш вось гэта высказванне, што гуманітарыям не ў праграмісты ісці не трэба. Што ты можаш сказаць на гэты конт? Я бачыла розных праграмістаў. Ёсць людзі, якія, напрыклад, вельмі добрыя матэматыкі, і ім, напрыклад, больш цікава работаць з якімі-небудзь алгарытмамі. І не ўсе людзі змогуць з такімі алгарытмамі працаваць. Але я лічу, што гэта неправда, некая хлусня, тому што я вывучала людзей Ruby, і мой апошні вучань, ён быў маім інструктарам па кіраванню, што я здавала на права, і мой інструктар па кіраванню, ён не ведаў праграмаванне ўвогуле, ён не ведаў, як лічыць нешта па матэматыцы, і ён мой найлепшы вучань, ён зараз працуе в софтвэр-інжынія, і ўсё ў яго добра, ён ўсё разумее, і чаргі ў сайт-кікі, у яго ўсё атрымліваецца, ўсё добра, ён вельмі добры праграміст. Таму я лічу, што каб з кім-небудзь стаць,
аднолькава. Праграмістаў, врачоў, кем ты хочаш. Патрэба толькі твоё жаданне. Дарэчы, колькі гэтаму хлопцу было гадоў? Гэтаму хлопцу 30 гадоў. І за паўгады ён... Так, і за паўгады ён стаў праграмістам. Давай павернемся да Рубі зноўку. Ёсць увогуле, што зараз робляць на Рубі? Ось ты казала пра фронтэнд, я так разумею, гэта Рубі на рэльсах, так? Ну, фронтэнд зараз не Рубі на рэльсах, фронтэнд зараз гэта такія прылады, аддзельныя прылады, якія пішуць на JavaScript, а на Рубі зараз робяць толькі бэкэнд і часцей усяго робяць без фронтэнду, робяць стартапы. Я удзельнічала у розных праектах, часцей за ўсё гэта былі стартапы якія-небудзь маленькія, которые потом перарасталі ў нешта большае. Таксама я працавала на большым праекце, гэта быў праект муж на час або клінінг, і гэты праект ён быў велізарны, ён быў на Рубі, ўсё добра, работа і быстра. Ну, все с гэтым добра. То есть на Рубі пачынаюць рабіць некія стартапы, потым яны становяцца вялікія, і тады людзі вырашаюць, трэба перапісаць на які-небудзь год ці не трэба. Калі трэба, яны нешта з гэтым робяць. Я разумею, гэта балючае пытанне для рубістаў. Ну, таму што ёсць меркаванне, так што Рубі патрэбен толькі каб рабіць прататыпы і там нейкія велізарныя прылады. Полностью рабіць на Рубі гэта мувітон, таму што ну ёсць мова праграмавання, на які гэта будзе працаваць хутчэй ды стабільней. Ну, ўсё вельмі залежыць ад сітуацыі. Напрыклад, на маім апошнім праекце, дзе я пісала код, там была манетызацыя музыкі, і мы маглі сябе дазволіць гэтыя агромныя файлы. Там, напрыклад, кожны месяц гэта 4 файла па 100 гігабайт кожны. Мы маглі іх сябе дазволіць апрацоўваць адзін месяц. Таму мы вельмі не парыліся, колькі гэта займе, быстра гэта ці медленна, нам было аднолькава. Але калі ёсць нешта, дзе патрэбна многа юзараў онлайн, высока нагруджаныя некія сістэмы, тады патрэбна пісаць на Go ці на Elixir'е. Ці на чым-небудзь, што гэта падтрымлівае. Але што датычыцца рынка найму ў Нарубі, таму што падаецца, што ведаеш, калі ты пішаш прататыпы, ды ствараеш стартапы, гэта не тое, што вельмі вялікая колькасць праграмістаў там трэба. Як на рынку? Ці калі ты ідзеш у Рубі, ці табе чакаць, што ты хутка знойдзеш працу і не будзе з гэтым ніякіх праблем? Так, ты хутка знойдзеш працу, даже зараз, калі такі непросты час, на Рубі можна знайсці працу, тому што рубісты заўсёды нужны, заўсёды яны нешта ствараюць, некія стартапы ўже напісаны, іх трэба падтрымліваць, і заўсёды было, да вайны, было 5 вакансій на аднаго рубіста, незалежна ад узроўня. Ні хіла, ні дрэнна. І гэта, я так разумею, нават не... выдаленая праца, так, гэта так, з працы на офісе. Гэта на офісе. Выдаленую працу знайсці яшчэ легчы. Окей. Што змянілася? Сама пачала казаць так, што давай скажам, што змянілася пасля 24 февраля, пасля пачатку вайны? Ці змяніўся рынак рубістаў? Ну, рынак рубістаў... Калі быць немножко казаць пра сябе, то з гэтага часу я больш не рубіст, я зволілася са сваёй апошняй працы і змяніла сваю кар'еру, таму я зараз у Рубі не работаю, толькі для сябе, калі пішу код. Але ну, я чую, што адбываецца ад сяброў. Я чую, што адбываецца з рынкам, заўсёды хтосьці патрэбен, але зараз стараюцца іскаць людзей не ў Беларусі, не ў Украіне, не ў Расіі, нават не ў Грузіі, ну, дзе-небудзь у другой краіне, дзе не так жахліва, мабыць. Угу. Зразумела. А што датычыцца пашпарту? Ці няма, ці не сутыкалася ты зараз дыскрымінацыі па пашпартным прыкметам, скажам так. Я кажу у прафесійным асяроддзі. У прафесійным асяроддзі не, ніколі я не сустракалася. Okay. І, ну, мне з гэтым неяк пашанцавала.
Добре, ты кажеш, що у початку 2022 года ти зміняєш свій керунок праці, і я так розумію, по LinkedIn-у ти становишся директором чи директоркою, і як тобі подобається, до речі? Директор. Директор. Директором інженерії у компанії IDT. Все я вірно сказав, так? Так, все вірно. Так, что это такое? Director of Engineering. Что это? Это об чем? Это еще один тип менеджера ти что? Ну, я хочу тут немного рассказать про свою опошнюю працу. Коли я працювала у Техарті, я почала як Ruby-разработчик, потім я марила стать тим-лідом, тому що мені хотілося бути прикладом для моєї тіми, збирати нечто більше і творити. Потім я зрозуміла, що у Техарті у мене три праці. Перша – це я працюю на проєкті як тим-лід, друга – це я ресурсний менеджер. У мої обов'язки виходило підрихтовувати людей до інтерв'ю, переглядати їх заробок і звільняти людей, шукати людей. Так, я это робила. А еще я была комьюнити-инфлюенсером, я выучала людей Руби, я ходила в универы и рассказывала людям про Руби, и они потом приходили к нам в лабу, где я так само была выконавцем по Руби, и мне это вельми подобалось. И потом я сказала своему менеджеру, что я хочу нечто больше, и я мне сказала, что это край, і більше нічого я зробити у цій компанії не змогу, і я вирішила, що треба нечто змінити. І коли вже треба нечто змінити, треба змінити усе. І технологію, і команду. Я завжди набирала себе людей, і мені хотілося, щоб моя нова тіма, вона була вже некая готова, і не їм подобатися, зроботися з ними, і щоб у всіх все було добре. Це по-перше. По-друге, мені хотілося працювати більше на англійській мові, тому що робить мені більш офіційним чоловіком. Так само менеджери з технічним бекграундом, вони високо ценяться. І мені вельми подобалося, коли я приходила на некі созвони, і мені на перших созвонах робили другі, інші директора пропонови, одразу офери, тому що вони мені ведали з ком'юніті. Це було вельми приємно. І я зрозуміла, що Ruby Community – це вже все. Мені всі ведають, навіщо мені тут розвиватися, треба спробувати нечто інше. Чому IDT? Тому що мені подобалися ці созвони, коли для того, щоб мене взяти на директора, вони мені зробили перший кол, потім другий кол, потім третій кол, і вони не добре відбирали. Мене це вельми зацікавило, по-перше. По-друге, вся праця, вона включає тільки працю на англійській мові, і зараз у мене тіми, у мене некілька тім, де, і вони не тільки з Білорусі, вони по всьому світу. Тобто у мене є люди з Америки, у мене є люди з Європи, у мене люди з усього світу, мені подобається з ними розмовляти. Це вельми шмат people management, так само я приймаю некий технічний удел у проєктах. Мені подобається. Коли хто, до речі, не зрозумів, тіма – це команда. Ось так, так рапмодувається. Так, і тут так само зроблю маленький дисклеймер. Ми з тобою першу не познайомилися, напевно, на одній з конференцій, де ти виступала і відстоювала, годно, треба сказати, відстоювала Ruby у панельній дискусії. Тому так. Підтверджую, ведаю Тетяну у нашому IT-болотці всіх. Навогуле, коли я прийшла працювати у IDT, я працюю не як у IDT, але увогуле я працюю на Тофоні, це продукт, який займається відеозвонками і увогуле дзвінками в інтернеті. Ти можеш через нашу приладу потелефонувати комусь на сайт, потелефонувати на стаціонарний телефон, зробити відеозвонки, аудіозвонки, смски некі, писати. Так само ти можеш сплітати дзвонки чи переадресовувати дзвонки, і це вельми цікаво, це нечто інше. Дагэтуль я працювала з музикою. І ще я прийшла у компанію, де на Ruby не пишуть, конкретно на моїм проєкті. Вогулі не було Ruby, і я прийшла і одразу написала скрипт на Ruby, який зараз усі юзають, і ось я нечто зробила для Ruby Community знову.
карацей уцягваеш у рубі сваіх сукамаднікаў. Так. Добра, а IDT кампанія, я ж добра разумею, ці правільна разумею, што гэта беларуская кампанія з вытокамі з Беларусі ці не? Таму што я памятаю, што Беларусі яна была велізарны офіс. Так, у Беларусі яна ўсё яшчэ ёсць. Ну, я працую як контрактор з Грузіі, і я працую з Амерыцай. То есть у меня ёсць некія сакамандніки з Беларусі, яны там ходзяць в офіс, але ну, я працую на Амерыцу, і IDT уключаю сябе некалькі прадуктаў, я працую вось на Net2Phone. А у вогуле ці ты вольна можаш расказаць пра тыя кампаніі, на які ты працуеш, таму што я так. Ведаю, што, напрыклад, для ІПАМа гэта незвычайная сітуацыя. Не, я працую на Net2Phone, я гэта окей, магу гаваць. Окей. Вяртаемся да дырэктара інжынерыі. Па-першае, якія абавязкі ўходзяць у твой паўсядзённае жыццё ў кампаніі? Што ты робіш як дырэктар інжынерыі? Давай так дамовімся. Мы ўжо разумеем, хто такія праграмісты. Потым там ёсць нейкія тімліды, якія там ужо крыху менеджмент на сябе бяруць, таксама зразумела. Потым там з'яўляецца ресурсны менеджер, які яшчэ за там тваю кар'еру далейшую адказвае, за звольненне, не за звольненне, за заработную, за аплату твоей працы. Далей, наколькі я ведаю, ёсць яшчэ нейкія хлопцы з назвай там інжынірынг менеджеры. І вось у нас з'яўляецца дырэктар інжынерыі. Якія абавязкі ў цябе? Ну, не толькі хлопцы, дзяўчынкі таксама. Так, прабачце. Людзі. Так, ну, абавязкі, ой, розныя абавязкі, гэта зусім другая праца. Я не чакала, што гэта настолькі шмат працы. У мяне заўсёды мітынгі. Гэта мітынгі, ну, сазвоны з іншымі людзьмі, сазвоны з маёй камандай. Напрыклад, зараз я адпавядаю за развіццё новага праекту, і таму мне трэба праглядаць усе дызайны, пастаянна рабіць сазвоны з камандай, прымаць некія рашэнні, таксама сазвоны з продукт-менеджерам, таму што продукт-менеджер, продукт-оўнер, ён прымае рашэнні нешта зрабіць ці не рабіць. І работы ў прадукце я зразумела, што нават колер якой-небудзь кнопкі гэта вельмі-вельмі важна і патрэбна, каб усе людзі разумелі, што вось-вось гэты чалавек, ён за гэта адпавядальны, яму патрэбна гэта сказаць. Вось мне патрэбна адказваць за камунікацыю паміж усімі, таксама ёсць міжкамандныя камунікацыі. Напрыклад, вось я работаю з фронтэнд-цімай, і у наш абавязак выходзіць некалькі праектаў, і мне патрэбна ведаць усе таскі, усе задачы, які мы выконваем, што мы будзем делаць у гэтым спрынце, што ў наступным. Таксама гэта немножко ресурсны менеджмент. Я адказваю за сваіх праграмістаў, за іх заробак, за іх жыццё ў кампаніі. Ну, цяжка казаць жыццё, за іх пачуццё ў кампаніі, за іх развіццё. Яшчэ ў мяне ёсць яшчэ адна каманда, гэта мабільная тіма. Яны пішуць на React Native, і там таксама зусім другое правадання, зусім другія тэхналогіі, другія таскі, іншыя пытанні, і ўсё патрэбна кантроліць. Як выглядае мой дзень? Мой дзень выглядае як вельмі шмат мітынгаў. Калі я працавала лідам ці дэвелаперам, у мяне ў дзень было 3-4 мітынга, і мне казалось, што гэта шмат. Зараз у мяне з некалі у мяне 30 мітынгаў. У лёгкія дні у мяне 5-6. Так, гэта вельмі шмат. Як гэта, можа быць, 30 мітынгаў, гэта што, па 10 хвілін, адзін за адным? Так, яны адзін за адным, і патрэбна пераключацца. Вот зараз я размаўляю з табой, потым так раз, і з кім-то іншым, і з усім другім пытанні трэба нешта вырашаць, я ўсё запісваю. І мне гэта вельмі падабаецца, таму што гэта работа з людзьмі, і гэта нешта іншае. І я таксама вырашаю некія пытанні і не пішу код. Гэта мара
многіх праграмістаў. Ну, гэта вельмі цяжка, калі ты працуеш праграмістам, ты можаш узяць свой MacBook і пайсці куды-небудзь кавярню, піць каву і проста пісаць код, таксама выконваць некія рашэнні, меркаваць аб чым-небудзь, а я не маю вольны час. Я заўсёды патрэбна і патрэбна ў той момант, калі мне хто-небудзь напісаў, калі ў мяне мітынг. І я сильно залежу от часу працы моих сакаманнікаў. Я заўсёды павінна быць на сувязі. І гэта немножко цяжка, але зараз я адчуваю сябе вельмі добра, мне падабаецца. Ну, я рада, што я патрапіла на гэту працу. Я зараз разумею, што дарэчы мы павінны былі запісацца некалькі дзён таму, і ты тады сказала, што ў цябе з голасам нейкія турботы, і зараз я разумею, што пасля такой колькасці мітынгаў гэта напэўна прафесійнае. Ну, самае цяжкае гэта не з голасам, самае цяжкае гэта калі ў цябе шмат мітынгаў і ты павінен думаць на кожны мітынг. Ты не можаш не слухаць. Цябе заўсёды трэба слухаць, трэба разумець, трэба нешта абмяркоўваць, і твоё слова яно некае апошняе. Але як я зараз зразумеў, тобто ты такая можна сказаць, галоўны чалавек у прадукце, з чопкі гледжання праграмістаў і праграмавання, не? Ну, не зусім сувязі, так. Не? Нет, не зусім так. У нас многа дырэктараў, канкрэтна у Нектафоне, дзе я працую, там ёсць некалькі каманд. Па-першае, гэта званкі, таму ёсць каманда, якая адпавядае за званкі. Па-другое, ёсць месенджер тіма. Па-трэце, ёсць яшчэ шмат другіх тім, і мы ўсе паміж сабою взаємодзельнічаем і абмяркоўваем некія пытанні. Поэтому але ж табе падпарадковуюцца некалькі тымаў каманду. Так, у мяне фронтэнд тімы, якія пішуць прылады, якія можна ўбачыць у браўзеры, і мабільная тіма, якая мабільныя прылады піша. Так. Ты казала пра продакт-менеджера, што ёсць таксама у вас у камандзе продакт-менеджер. Я так разумею, продакты яны адказваюць за тое, і які павінен быць прадукт, і у іх, скажем так, абавязкі ўходзіць выпуск гэтага прадукту. Тобто яны могуць не звяртаць увагу на нейкія адносіны паміж сукаманднікамі, гульцамі ў камандзе, яны адказваюць канкрэтна за прадукт. Так, з другога боку ёсць ты. Так? Так, і я адказваю за каманду. За каманду. Але як гэта выглядае? Таму што падаецца, што і для каманды, і для цябе, і для ўсіх удзельнікаў гэтага працэсу стварэння прылады ўсё ж такі галоўны заўсёды прадукт. То чаму тут з'яўляецца нейкі чалавек, які такі нейкі адвакат з боку інжынераў? Навошта гэта трэба? Ёсць прадукт, ён кажа, што рабіць, там ёсць яшчэ нейкія менеджэры, ўсё, праграмісты селі і зрабілі, вам паставілі нейкую таску, рабіце, навошта тут яшчэ патрэбен? Так, продукт-менеджер, ён не павінен адказваць за некія тэхнічныя рашэнні, якія прымае каманда. Плюс продукт, ён не мае тэхнічнага бэкграўнда. Гэта чалавек, які мае на ўвазе, як патрэбен развівацца прадукт, якія фічы патрэбна яго дабавіць, што мы патрэбны рабіць і што мы не патрэбны рабіць. Інжынірнік-менеджер, гэта такі чалавек, які мае на ўвазе, окей, гэтую фічу патрэбна зрабіць, мы можам гэта зрабіць за месяц, за два месяцы. Добра, тут ёсць такія праблемы, і калі тіма будзе, каманда будзе гаварыць, вось гэта мы зрабіць не можам, таму што ў нас вось вот такія вось праблемы, інжынер-менеджер будзе разумець, пра што зараз яны гавораць, і зможа неяк перавесці з праграмісцкага языка на прадуктовы, што здарылася і чаму не. Ці значыць гэта, што ты павінна быць сябрам для ўсёй інжынірнай каманды? Ці ты можаш быць нейкай аўтарытарнай персонай? Як адбываецца твоё ўзаемадзеянне з камандамі інжынерных? Гэта залежыць ад сітуацыі. Ёсць разныя тыпы менеджараў. Нехта больш сябра для сваёй тімы, нехта больш начальнік. Я заўсёды выбіраю быць сябрам, таму што гэта мая тіма, і я заўсёды буду падтрымліваць кожнага чалавека ў сваёй тімы. Таму я заўсёды сябар, я буду заўсёды адвакатам каго ўгодна ў сваёй тіме.
Давай зараз поговорим, ведаешь про что? С большего зрозуміло, чим займаешься ты зараз. И, ну ладно, не могу не задать это питання, потому что я так само зараз не программистом працую, а летом свободно вольный час программую. Ці нема у тебя после этих 6 месяцев працы на позиции директора инженерии, ці нема у тебя, як это сказать, жадання повернуцца назад да праграмавання і не мець усіх гэтых мітынгаў, пераключэнняў кантэксту і турботу і велізарнай адказнасці. Таму што гэта многіх праграмістаў гэта супыняе, калі ім прапаноўваюць стаць менеджэрамі. Угу, я разумею. Не, у мяне няма жадання, мне вельмі падабаецца, калі я прыклад для каго-небудзь, таму у мяне няма. Гэта па-першае. Па-другое, я пішу код, калі я жадаю или калі гэта патрэбна. Напрыклад, зараз у Netofone я напісала скрипт, калі усі, які вельмі усім дапамагае, і усе яго юзаюць, і некалькі маіх тым уже зараз юзаюць гэтат скрипт, все вельмі добра. Калі мне патрэбна ў маім жыцці напісаць некі код, я таксама гэта раблю. Напрыклад, моя сяброўка, яна мне сказала, што ёй падабаецца хлопец, і гэты хлопец зараз прадае матацыкл, і нам стала вельмі цікава, што гэта за матацыкл, але пытаць у яго нельга, таму што ён зразумее, што нам гэта цікава. І я зайшла, напісала скрипт, які заходзіць на v.by, шукае матацыклы і шукае яго нумер тэлефона на ўсіх старонках. Я же не буду гэта рабіць сама. Я напісала, як такі гэта робіць. Я рубі, знайшоў мне, які ў него матацыкл. Так, шановныя сябры, гэта менавіта той скрипт, які Тетяна напісала пад час працы. Слушай, гэта я жартую, канешне, я жартую, але гэта незвычайна, як дзяўчына-праграміст, каб не запаліцца, робіць скрипт, які будзе лазіць, там нейкія профілі праглядаць. Гэта нестандартны падыход. Ну, мы так усе робім, просто мы пра гэта не гаворым. Бляха, я так ніколі не рабіў. Ну, мне, можа, не трэба было. Не ведаю. Калі захачу напісаць якому-небудзь хлопцу, напэўна, таксама буду рабіць скрипты. Добра, добра. Апошняе пытанне пра дырэктара інжынерыі мне будзе, напэўна, такое. Як зразумець, што твая праца, якую ты робіш, яна робіцца якасна? Тобто, ці ёсць які-небудзь адзнакі якасці працы директора по инженерии. Як мне зразумець, что мой директор працює добре и отримовує свою заработную плату за тое, что він робить? Ну, я сподіваюся, мої колеги, моїм колегам подобається за мною працювати. Як я гэта разумею? Ну, па-перше, калі я прыйшла ў кампанію, я назначыла мітынг з кожным і запытала, што трэба змяніць. Вось зараз у тебе ёсць час, кажы мне, што тебе не падабаецца ў канторы, ў праекце, ва ўсім. І потым я сабрала гэтыя адказы і пачала з гэтай інфармацыяй нешта рабіць. Мне многія пісалі, што, ну, розныя праблемы, напрыклад, што таскі плохо апісаны, нічога не зразумела, калі ты пытаешся пачаць працаваць, што задачы яны ўвогуле не зразумелы, да чаго гэта адносіцца, як гэта рабіць і гэтак далей. Я пачала працаваць з гэтым. Я стварыла, ну, некі шаблон, як трэба апісваць задачы, і потым прапанавала кожнаму, а давайте рабіць вось гэтак. І кожны мяне падтрымаў. Яшчэ, як я гэта разумею, калі другія дырэктара ці другія мае калегі кажуць, што вось гэты праграміст, ён вельмі добры, гэта праграміст з мае цімы, я вельмі ім ганаруся, таму што, ну, гэта мой хлопчык ці мая дзяўчынка, і я заўсёды раблю так, чтобы усе астатнія, яны ўбачылі, якія ў мяне таленавітыя сакаманнікі. Ну, таму што я іх вельмі паважаю, я ўпершыню працую ў прадукце, і гэта не так, як аутсорсі. У аутсорсі ты заўсёды працуеш з кім-то, каго ты сам вывучыў, гэта людзі без опыта, потым яны з табой працуюць, у іх ўжо 2-3-4 гады опыта. А калі ты працуеш у прадукце, гэта людзі, якіх больш 10 гадоў опыта. Слухай, Леш, а ідзіце, гэта ж таксама аутсорс-кампанія.
ці ні? Ну, я зараз працюю у продукті, тому що там некілька продуктів, і я кадіті, ну, я не ведаю, мені, як це, отрознювати дітей, я... У рамках IDT є клієнти, які виробляють продукти, і ви працюєте на одного з таких клієнтів. Так. І гэта ось, ти добре зайшла, але з другого боку, я крыху не про то я запитався. Я питався на конт твоєго, наприклад, керівника, який взяв тебе на працю і платить тобі заробок. Що, як ти лічиш, для його буде показальником твоєї доброї праці? Ну, у його були ніякі питання, які він сам закривав, і зараз у його немає цих питань. Делегування таке. Так, і він абсолютно все просить робити мені, і він бачить, як я це роблю. І він завжди, ну, у нас є з ним мітинги раз у тиждень, і він завжди каже, у тебе є ніякі питання? Я кажу, так. І я йому відказую, задаю ніякі питання, які мене зараз волнують, що мені треба робити, і так далі. І він розуміє, що я вирішаю, ну, закриваю багато його питань, і він навіть не лезе в эти дела, ему однолькова, и это добро. И я завсёды пытаюсь лишний раз его не пинговать, ну, потому что я для этого и сную на этом пропанове, чтобы не пинговать его, чтобы самой вырашать некие такие простые питания. Например, некие межкомандные конфликты, те некие решения, которые потребно принять зараз, и я могу это сделать. Ну, чи ведаю, як це зробити, чи можу запитати когось іншого, чи знаю, кого запитати. Ну, є різні. До речі, як називається позиція твого керівника? Ти VP of Engineering, і у його шмат директорів. І я так розумію, він уже на проєкті, напевно, один з немногих таких високоузровнівих керівників. Так, є ще один, це його мой керівник, і все. Напевно, сетевой який-небудь. Напевно. Я веду тільки ім'я. До речі, цікава штука. Сетево, це Chief Technology Officer, чи Chief Technology Officer. Мовляв, ти кажеш по-білоруську, і це треба тобі казати по-ангельсько-білоруську, з ангельсько-білоруським акцентом. Я так само не ведаю. Накидайте нам у коментарях. По самое, что. Добре, з технічними питаннями крыху розібралися. Коли у кого-небудь застануться додаткові питання, то не соромітесь їх задавати в коментарях на Ютубі, коли ви нас слухаєте у Apple подкастах чи на других подкаст-пляцовках, можете писати на досылати поштовки на e-mail, чи приходьте у YouTube і там покидайте свої коментарі. Зараз я у тебе запитаю про таку штуку, про яку мені, напевно, буде складно казати, тому що я такий місцями жорсткий тип. Але так, коли ти покидала інформацію про себе, ти казала, що не супер порозмовляти про сексизм, так? Так. Сексизм, і я так розумію, який дотичиться до праці у тим ліку. І наперед тим, як про це поговорити, удакладні, коли ласка, що ти укладаєш, який сенс ти укладаєш у цей термін сексизм, що це таке? Ну, я укладаю сенс, коли є некое відрозненіє поміж жінками і мужчинами на кошт праці або на кошт чого-небудь, на кошт математиці, наприклад. Ну, на кошт Тобто, це усі, можна сказати, що усі ті стереотипи, ці не стереотипи, коли кажуть, що програміст добрий, це обов'язково хлопець, це якраз таки про сексизм. Ну так, але мені кажеться, що це було раніше, зараз такого нема. Ось коли я починала програмувати, тоді це було, і я була першою дівчинкою у компанії, де устроїлася у Тікарті, першою дівчинкою у департаменті, і першою рубісткою у нас, і це було тяжко. Ну, я потім пыталась робити все, щоб наступної дівчинки, вони такого не бачили, все, що бачила я. І увогалі це ламалося. Зараз я такого не бачу.
Слухай, ну, падаецца, што гэта было не так уж і даўно, так, там 6-7 гадоў таму. І ці раней? 9 гадоў таму. А, 9 гадоў, прабач. 8, ой, цяжка лічыць. 9 гадоў. Так, я зараз памятаю сябе 9 гадоў назад, я тады быў лайном у гэтым сэнсе, канешне. Але я стараюся выправіцца. І зараз мы таксама паспрабуем разабрацца ўсё ж такі, што гэта за штука такая і як з ёю, як яе перамагчы. З якімі сітуацыямі на працы ў пачатку сваёй кар'еры затыкнулася ты, якія былі сексізмам, скажам так. Што гэта, як гэта праяўлялася ў тваім выпадку? Я лічу, што патрэбна пачаць з універсітэта, калі ты прыходзіш у універсітэт і ёсць выканаўцы, якія табе ставяць добрую адзнаку, таму што ты дзяўчынка. Гэта сапраўды было на паіце, дзе вучалася, гэта было. Былі таксама выканаўцы, якія, калі ты дзяўчынка, прыгожая дзяўчынка, яны садзілі цябе каля сябе і гаворылі, што ты не магла напісаць гэты код. Ты дзяўчынка, ты прыгожая, ты вельмі прыгожая, поэтому я цябе не веру. Ты зараз садзішся каля мяне і пішаш гэты код на лісточкі. Потым з гэтым выканаўцам я пачала ўвогуле не рыхтавацца, не пісаць ніякі код, таму што я ведала, што я прыйду на лаву і буду гэта рабіць на лісцікі аднолькава. Выканаўца, настаўнік, я так разумею, гэта быў хлопец нейкі, мужчына. Так? Мужчына, ён вёў у нас Linux, і я думаю, што если хто-небудзь спаіта гэта слухае, яны разумеюць, пра каго я зараз кажу. У меня таксама такі быў дачыненне дзяўчат. Але ведаеш, нас гэта турбавала з другой стараны, таму што ты такі прыходзіш, я не ведаю, рыхтуеш якую-небудзь оптыку, то было не оптыка, калі што. І цябе просто ва ўсе дзіркі, ва ўсе заліваюць табе, ўсе пытанні табе задаюць і ставяць там нейкіх 6-5 балаў, а потым прыходзіць дзяўчына ў каратенькай юпарцы і ўвогуле нічога не адказвае, і ей ставяць 9. Але я заўважу такую асаблівасць, што у нас гэта было ў асноўным у маладых настаўнікаў. Тобто на фізфаку было вельмі шмат настаўнікаў там з вялікім узростам, так, 60-70 гадоў, і там у нас усё было як трэба. Да ўсіх адносіны аднолькавыя. Маладыя настаўнікі ж карысталіся сваім маладосцю. Як у вас гэта было? Ці вылучыла ты нейкія заканамерствы ў гэтым? Малады, не малады настаўнік, хлопец, ці можа жанчыны таксама так сябе паводзілі? Усе нашы маладыя настаўнікі, яны працавалі праграмістамі, і калі яны пачалі весці лабы, яны заўсёды пыталі, хто зараз працуе. Я працавала з другога курса, і таму яны мяне заўсёды паважалі, і такі, о, добра, можаш не прыходзіць на лабы. І яны мяне памяталі, і з многімі з іх я нават зараз у добрых адносінах, таму што я іх таксама паважаю. Вось. І яны нічога такога не рабілі, я не памятаю такога. А вось тыя, хто пастарше, яны рабілі па-рознаму. Хтосьці ён душыў дзяўчат, хтосьці, напрыклад, за кароткія сукенкі ён ставіў вельмі добрыя адзнакі. Не толькі сукенцы, намалюеш стрэлачкі, прыйдзеш, усміхаешся, все добра. Ці насіла ты кароткія сукенкі на экзамены? Канешне, у мяне былі для некаторых... Так, канешне, калі гэта адзіны спосаб здаць, і ты ведаеш, што гэта адзіны спосаб здаць. Так. Але ці ведаеш, хтосьці можа падумаць, што гэта спосаб здаць лягчэй, а калі ты прыйдзеш там, напрыклад, у касцюмчыку, то ты будзеш у адным радзе з хлапчукамі, і табе проста будзе складаней. Я лічу, што універ — это просто такі спосаб выжыць, і ты рыхтуешся да ўсяго ў залежнасці ад сітуацыі. І калі прэпад, ты ведаеш, што для гэтага прэпада ўвогуле не абавязкова нешта ведаць, ты можаш проста прыйсці і весці сябе паважліва, усміхацца, ты атрымаеш добрую адзнаку, то чаму не? Чаму я патрэбна траціць час, сілы для чаго-небудзь? У мяне праца, у мяне вучоба.
мне патрэбна яшчэ на мітынгі свае пасля гэтага экзамену ісці. Таму я рабіла як для мяне зручней. Эх, на жаль, хлопчукам нельга было прыйсці ў кароткай сукенцы, каб ім паставіць большую адзнаку. Я шуткую, канешне. Былі таксама настаўнікі, якія, напрыклад, наадварот, яны ўсіх дзяўчат душылі, і ўсі дзяўчаты ішлі на разалік. Душылі менавіта дзяўчат ці душылі ўсіх студэнтаў? Ні, толькі дзяўчат. Толькі дзяўчат. Ну, гэта нешта не зразумела. Як ты думаеш, чаму, як ты лічыш, чаму так адбывалася, чаму да дзяўчын? Ну, окей, з хлопцамі, якія там за кароткія сукенкі і прыемны выгляд ставяць, там усё зразумела. Там у іх проста, ведаеш, ім трэба Фрейда пачытаць і схадзіць к псіхіятру, прапрацаваць над сваімі праблемамі. А што з тымі, хто проста дзяўчат душыць, за што? Чаму так адбывалася? Як ты лічыш? Я не ведаю, чаму так адбывалася, но ў мяне ёсць прыклад, калі я здавала экзамен па джаве, і мы ведалі, што вось гэты настаўнік, ён выбірае адну дзяўчынку, і гэта дзяўчынка, яна павінна сядзець каля яго ўвесь экзамен і дапамагаць яму. І калі яна гэта зробіць, ён ёй паставіць добрую адзнаку, якую яна сама запытае. А ўсе астатнія дзяўчынкі не здадуць. І я помню, як я прыйшла на гэты экзамен, і я ведала, што зараз ён выберы мяне, і ён падыходзіць і кажа, ты ідзеш са мной. І адна дзяўчынка з маёй групы, яна пачала гаварыць, Таня, калі ласка, можна я пайду? Ну, ты здаш, ты 100% здаш, ты вельмі разумная, а я не гатавалася. І я такая, ну, добра, ідзі. І яна пайшла, і яна здала. І калі я пайшла здаваць гэты экзамен, бо то было па джаве, ён мне сказаў, чаму ты не прыйшла, я ж у цябе выклікаў. І ён пачаў душыць, і я... Памятаю, які ён задавал. Так, тады ўсе дзяўчынкі, яны пашлі на перазалік. Я здала тогда экзамен. Я не памятаю, на якую адзнаку, але я здала. І я просто пачала, таму што я ўже працавала, як это был мой апошні курс, я ўже працавала, як некі галовны, не тым лід, але некі адзін з галовных праграмістаў тіме. У мяне было 3 гады опыта, у адсорсі гэта шмат. І... Я пачала яму задаваць пытанні пра яго працу, а на чым ты працуеш, а што у вас за праект, а што вы ўвогуле юзаеце GDBC коннектор і нешта іншае. Вау, вы пішаце SQL. І я пачала цікавіцца пра яго жыццё, і ён мне паставіў добрую адзнаку. Але гэта незвычайна. Я пытаюся зразумець, чым гэта выклікана. Ну, што, гэта некія стэрэатыпы, што дзяўчыны павінны там дапамагаць, а хлопцы павінны рабіць нейкую працу больш дасканалую. Што гэта такое? Як ты? Ці адказвала ты для сябе на гэта пытанне? Калі я паступіла ў БДР, я бачыла, як некія дзяўчынкі, яны плачуць ад таго, што ім цяжка, што яны не разумеюць, што адбываецца, чаму яны сюды патрапілі, і ім сапраўды было цяжка. І яны еле давучыліся да канца. Але ну, я бачыла і хлопчыкаў. Так само, я бачыла і хлопцаў такіх. І гэта проста які-небудзь стэрэатып, мабыць. Ну, я не ведаю. Я зразумела, як з такімі хлопцамі размаўляць, ну, хлопцамі, якія настаўнікі, і ўсё. Гэта просто нешта такое. Ты супраць сексізму, так? Так. І я супраць. Усе разумныя людзі павінны быць супраць усіх гэтых деструктыўных з'яў. Але ж у той ж час ты прыходзіш, як ты казала, у кароткай сукенцы з стрэлкамі. Хто ці скажа, што ты як бы сама напрашвалася? Ну, калі ты супраць сексізму, тады прыходзь у штанах, рыхтуйся. І, ну, так, цябе будуць душыць, але ты ось вся такая супраць, ты не падтрымліваеш, і з цягам часу гэта пройдзе. Хтось не зразумее, чаму ты ўсё ж такі рабіла так, каб гэтыя стэрэатыпы падтрымліваліся ў тых настаўнікаў ці выкладчыкаў, якія іх выкарыстоўвалі. Ну, па-першае, я лічу, што калі людзі прыгожыя, яны прыгожыя не толькі ў кароткіх сукенцах, што нас таксама і без макіяжу таксама яны прыгожыя. Гэта першае. Другое, калі... Дарэчы, усе людзі прыгожыя.
Гэта так. Другое, калі ты ведаеш, што можна прыйсці на пару і за адзін раз проста таму, што ты намалявала стрэлкі і міла выглядаеш, здаць лабу, і гэта і потым пайсці па сваім дзялам, напрыклад, на працу. Ну, таму што я рана пачала працаваць і ў мяне не было часу, вольнага часу ўвогуле. І я ведала, што гэта ў мяне зараз, некс з ну, гэта неяк атрымаецца за адзін раз, я прыйду, здам лабу, усё будзе добра. Тут чаму не? Пазбавіць цябе ад некіх дапаўняльных клапот, так? Ну так, а калі я прыйду ў штанах, не намаляваная, прэпад гэта замеціць, у яго таксама будзе дрэнны настрой, ён не будзе нешта гаварыць, потым скажуць, прыходзь наступны раз, потым яшчэ раз наступны раз. У мне няма столькі часу, я працую. Зразумела. Я со своего боку откажу так само, бо у меня есть сябры, якія кажуць, о, что ж яны там хотели, хай там не выпендрываются, не малюють себе, выглядают як усе. И у меня одразу пытанне, як усе хто? Як хлопцы? Ты зараз кажешь, чтобы дзяўчына выглядала як хлопец, а навошта гэта рабіць? Она выглядае, як яна выглядае, она хоча гэта рабіць так, и гэта яе права. Таму, ну, ну, гэта немножко, ты, хто... гэта немножко крыўдна, калі цябе настаўнік так кажа, што ты не вельмі разумная, таму што ты прыгожая. Ну, гэта не гэта так. Я лічу, што гэта, ну, яму павінна быць сорамна, калі ён так кажа. Але гэта толькі яго шлях, яго мнення. Нормально, мы будуіру зараз накідалі. Чакаем каментараў ад будуіраўскіх настаўнікаў. Можем еще про працу поговорить. У меня есть... Так, так, про працу такой... зараз поговорим. Але у меня некое питание крутилось в голове еще на конт университета. А, кольки девчин у вас было в группе? Потому что, ну, это же бадуиры. Многие лечат, что бадуиры одни хлопцы. Так само проявление сексизма из какого-то боку. Чем много у вас было девчат в группе? 5 девчат и 25 хлопцев. І гэта на 4 больш, чым у нас на фізфаку, так што так дрэнна. Ну так, былі дзяўчаты. Да, і шчыра кажучы, я зараз з цягам часу гляжу, што дзяўчат усё больш і больш з'яўляецца ў айцішкі на працы. Не ведаю, чым гэта звязана. Ёсць перакосы, як на мой густ, таму што ведаеш, вось гэтыя правілы, калі там у кампанію трэба ўзяць абавязкова 5 хлапцоў, 5 дзяўчат. І ты такі, ну, окей. Ну, бяруць 5 хлапцоў адразу, а дзяўчат складана знайсці, таму што іх на рынку мала. І атрымоўваецца, што ведаеш, такі некі дрэнны стэрэатып. Вроде как дзяўчат мала, і кампаніі лічаць, што іх мала, таму што мы іх не набіраем, але потым набіраюць дзяўчат, якіх реально мало на рынку. И мы отримовываем крыху менш профессийный состав команды. Тупо, ну, потому что треба 50% не, посадку не того, 50% Нет, я працавала з рубістамі, і вельмі шмат дзяўчат сярод рубістаў, і все рубісткі, з которыми я працавала, яны вельмі цудоўныя, вельмі разумныя, і я не ведаю, ну, як гэта. Тобто праблемы знайсці дзяўчыну-праграмістку добрай якасці нема зараз на рынку. Я лічу, што нема аднолькава. Окей. Перайдзем да твае працы, да праяўлення ўсіх гэтых лайнаватых штук там. Што, з чым ты ўпершыню столкнулася на працы? Ну, ўпершыню, калі прыйшла работаць, я зразумела, што мне мала гадоў, і калі ты праходзіш сабе з нейкія кампаніі, патрэбна выглядаць старэйшы, і, напрыклад, мне казалі, ай, не, яна не пройдзе гэта інтэрв'ю, таму што яна выглядае як дзіця. Ну, і гэта таму, што я дзяўчынка. Или, блин, напрыклад... а ты чаму ты лічыш, што гэта датычыцца менавіта дзяўчын? Калі я уберу сваю бараду, я таксама на 18 год выглядаць буду. Не, ну, гэта ўвогуле дрэнна, але я гэта чула толькі пра дзяўчын. І потым, калі я працавала і менеджарам працавала, ой, давайце не будзем яе глядзець, я ўсяго 19 гадоў, яна будзе выглядаць як дзіця, як яна працавала, гэта ж дзяўчынка. Ну, гэта не самы такі сур'ёзны прыклад. Гэта ўвогуле нейкі нават эйджызм, я б сказаў, так? Ну, такое што за лухта? У мяне ёсць працоўная кніжка, там ёсць мой вопыт працы. Ну, такое ёсць. А яшчэ было многа розных прыкладаў сексізму. Напрыклад,
была сітуацыя, калі мне мой менеджер сказаў, вось патрэбна 3 дэвелапера на праект, Ruby дэвелапера і адзін QA. У нас ёсць 3 хлопцы, яны пойдуць дэвелаперамі, а ты будзеш работаць QA. Я яму адказала, што я рубіст, і чаму я патрэбна ісці на QA. Ён мне сказаў, што вось яны хлопцы, яны будуць разработчыкамі, а ўсе дзяўчынкі, яны больш QA. І я яму сказала, вось ты наш ресурсный менеджер, давай ты будзеш працаваць рекрутером і знойдзеш добрага QA, а я буду працаваць рубісткай. І яму вельмі спадабаўся мой адказ, і ён больш мне такое не предлагаў. Ну, окей. А ці сутыкалася ты з праблемамі ў камунікацыі ўнутры каманды, таму што ты дзяўчына, менавіта з хлопцамі, таму што ну, я не ведаю, я напэўна пабуду на старане там д'явалу, так, д'явалу. Я адкажу, што калі дзяўчына прыходзіць напрыклад на працу, прыгожая дзяўчына прыходзіць на працу, гэта, канешне, цябе можа крыху сароміць у нейкім сэнсе. Та ці гэта праблема хлапцоў, ці гэта праблема дзяўчын, ці гэта навогул праблема мо якой карпаратыўнай этыкі і культуры. Напрыклад, ці можна прыходзіць дзяўчыне на працу, нават не дзяўчыне, ці можна прыходзіць хлопцу на працу у кароткім кільце шатландскім, так? Канешне, кожны носіць так Тое, што жадае. Я працавала з рубістамі, яны робяць, што хацяць. Яны ж вейпяць, смузі, падвароты, ўсё гэтае. Большасць хлапцоў робіць манікюр, броўкі, ўсё астатніе. Для мяне гэта ніколі не было якой-небудзь праблемай, і з такім я не сутыкалася ў камандзе. Ну, мабыць, калі ты працуеш на якім-небудзь датнеце ці джаве, калі там усе старэйшы за цябе, і яны ўжо давно працуюць, яны такія. Ну, гэта, наверное, крыўдна так казаць, дзяды, якія лічаць, што яны заўсёды правы, і яны заўсёды маюць рацыю. Мабыць, такія людзі, яны так лічаць. Але рубісты ніколі. Ага. Окей, укинули крыху падзяк у камьюніці Ruby. Так, калі вы красіце нагадкі, то прыходзіце ў Ruby камьюніці, там усё добра. .NET, дзяды, мы трымаемся. Я не ведаю, што зараз там у гэтых камьюніці, але ў мяне такога ніколі не было. Я ніколі не казаў, што... Ну, але ж зараз ты працуеш менеджерам. Менеджерам, яка многа размаўляе з распрацоўшчыкамі. Ці, калі б да цябе прыйшоў хлопец, які б паскардзіўся на тое, што яго сароміць, напрыклад, выгляд яго калегі, якая прыходзіць там у нейкай, як это сказаць добра, прыходзіць хлопец і кажа, што яго сароміць, як выглядае калега. Напрыклад, даже не будзем браць дзяўчыну, так? Возьмем хлопца. Ось прыйшоў хлопец у каманду, у яго накрашаныя вочы і накрашаныя кіпцюры. Як для мяне гэта добра, але да цябе прыходзіць другі чалавек з каманды і кажа, ось, і там, я не ведаю, я ортодокс, мяне гэта вельмі сароміць. Што ты будзеш з гэтым рабіць, з гэтым выпадкам? Ну, па-першае, я папытаюся запытацца, ёсць ли якія-небудзь пытанні канкрэтна да работы гэтага чалавека. Mm-hmm. То есть, што з яго таскамі, мабыць, ёсць некія сумненні ў яго вопыце, што касаецца працы. Потым я папытаюся данесці першаму хлопцу ці дзяўчынке, што, ну, нам патрэбна ацэньваць толькі працу чалавека, і мы не сябры, мы калегі, у нас ёсць некая агульная праца, нам патрэбна работаць і не думаць аб тым, што ў кагосьці праісходзіць. Але гэта перашкоджвае яму працаваць. Ён так адчувае. Ну, зараз ну, давай возьмем. Гэта ўсё, гэта зараз не пра сексізм, гэта напэўна пра сумяшчальнасць у гульцоў у камандзе, але гэта таксама датычыцца там нейкіх штук з сексізму, калі там дзяўчына ці хлопец прыходзіць у вельмі экстравагантным выглядзе, напрыклад. Ось у мяне быў хлопец у камандзе, які меў длінныя валасы, і
увесь час, калі ён праграмаваў, ён гэтыя валасы еў, прямым сэнсе, ён прям жываў гэтыя валасы, а таксама даставаў казяўкі з носу і таксама іх адпраўляў, вядома, ў якім напрамку, туды ж, дзе валасы. І ось з аднаго боку ён быў выдатны праграміст, ён добра закрываў свае таскі, а з другога боку, і мяне насамрэч нават гэта ніяк не турбавала. Есць валасы, есть, мне ўвогуле похер. Але насупраць яго сядзела дзяўчына, якой гэта вельмі не падабалася. Разумееш, сядзіць хлопец, хавае свае казяўкі, насупраць сядзіць дзяўчына, яму фіялетава, ён добры інжынер. У яго такая нейкая рэакцыя, можа, на складанай таскі. І вось што было рабіць той дзяўчыне? Ну, калі ацэньваць толькі па прафесіянальным узроўні, ён нармальны хлопец, добра ўсё робіць. Той дзяўчыне патрэбна сказаць гэта менеджару, і менеджар ужо ідзе і гаворыць гэта хлопцу. У мяне была такая сітуацыя і многа іншых сітуацый, напрыклад, нехта шманіць. І, ну, калі ты менеджар, ты ведаеш усе гэтыя сітуацыі, тому у мяне усмешка, калі ты пра гэта запытаў. Ну, калі ты менеджар, тебе патрэбна неяк данесці да чалавека, што вось ёсць працы, і на працы не трэба жаваць свае валасы, на працы не трэба. А чаму не трэба? Хто вызначае гэтыя правілы? Нігдзе ж не забаронена ў ніякай канстытуцыі нігдзе жаваць свае валасы. Так, так жа, як нідзе не забаронена накрашваць кіпцюры ці хадзіць у адзенні, якое там вельмі адчыняе тваё цела. Гэта нідзе не... Я не буду казаць, што вось не трэба, таму што нельга. Mm-hmm. Я проста папрашу гэтага чалавека так не рабіць, таму што так будзе лепей для нашай каманды, каб усім было добра працаваць. І я папрашу. Я не буду гаварыць нельга, не трэба, гэта забаронена, не, ні ў коім разе. Я папрашу рабіць неяк інакш ілі рабіць гэта не так часта. Добра, тады павернемся да папярэдняй сітуацыі, калі на працу прыходзіць новы распрацоўшчык з накрашанымі кіпцюрамі. Яму ты скажаш, што ці можаш ты так не рабіць, таму што там кагосьці з каманды гэта засмучвае, ці не скажаш? Ну, я прыходжу з накрашанымі кіпцюрамі на працу. Але ты дзяўчына, і гэта даволі звыкла ў нашым асяроддзі, калі дзяўчына красіць кіпцюры. Ну, калі ты рубіст, гэта ўжо стэрэатыпы так красяць кіпцюры. Гэта ўжо стэрэатыпы. Зараз парні таксама красяць кіпцюры. У наш такі рабочы чат, я помню, ёсць хлопец, які скідаў фотаздымкі сваіх кіпцюроў, ён заўсёды Таня глядзе ў мяне новыя нагаточкі і скідаваў фоткі. Таму зараз гэта не праблема. Но калі б гэта было якой-небудзь праблемай, я бы пыталась паразмаўляць з чалавекам, які мне гаворыць, што яго гэта адклікае. Ну, чаму? Што здарылася? Чаму чыя-то ногці цябе мешаюць працаваць? Ну, я бы папыталась паняць. Тонкая грань. Я ўвогуле ад сябе скажу, што я таксама лічу, што і кіпцюры красці можна, і ўвогуле рабіў усё, што заўгодзе, каб толькі гэта працы там маёй уласнай не мешала. Асабліва, калі ты працуеш на выдаленай працы, тут ўвогуле можна і шманіць, нават казяўкі хаваць, толькі камеру выключаю гэты момант. Все так, зараз стала вельмі добра. Момент. Да, я разумею цябе, гэта вельмі тонкі момант, але зараз так пачынаюць рабіць усе, і, мабыць, праз 10 гадоў усе пачнуць жраць свае валасы, і гэта таксама будзе добра. Мы не ведаем, што мы... Окей, а давай яшчэ адзін прыклад разглядзім, калі ў нас ўжо такая размова за такія штукі. Ужо возьмем дзяўчыну. Дзяўчына, я не ведаю, як па-беларуску вызываючы від сказаць зараз. Загуглім. Выклікаючы вид. Так, выклікаючы выгляд, скажам так. Uh-huh. Калі дзяўчына прыходзіць у калектыў у выклікаючым выглядзе. І што я маю ў сэнсе выклікаючы выгляд? Для дзяўчыны гэта можа быць звыклы выгляд, так? Яна так заўсёды адзяваецца там ці красіцца, але апранаецца так. Але для хлопцоў, якія працуюць у камандзе, відавочна, гэта выклікаючы выгляд. Яны відавочна пачынаюць праяўляць, ведаеш, нейкія такія альфа-паводзіны. І, напрыклад, вось ты гэта бачыш, ты прыходзіш у калектыў, ты бачыш, што твой выгляд троху турбуе хлопцаў, ну, таму што хлопцы троху жывёліны, ведаеш? Ці гэта праблема хлопцоў, і ім трэба ці змяніць каманду і пайсці, і можа пайсці да псіхолага, ці гэта ўсё ж такі твой абавязак уключыцца ў каманду так, каб хлопцы працягвалі работаць без усялякіх там мараў, ведаеш.
Разумею. Ну, у моей прошлой компании, коли я ходила в офис, там был принят такий casual стиль, и треба было выглядать, ну, як casual. И мне николи никто не казал, что я неяк не так выглядаю, выклікаючи и так далее. Тому мне тяжко подумать об этом. Але коли я поразважаю, не ведаю, что бы я зробила. Ну, коли мне подошел менеджер и сказал, ты выглядишь неяк выклікаючи, давай нечто с этим зробим, я бы попыталась зрозуметь. Але не, коли... Коли б ты это разумела, коли б менавіта ты разумела, что некие относины до тебя не такие для профессионала. Ти ты поспробовала бы осяродзе изменить, ти сама, мабуть, крыху бы изменила свой подход. Ти, может, на уголу изменила компанию, не ведаю. То есть ну, ты приходишь так... в команду и бачишь, все, хлопцы некие. Ну, я бы попыталась изменить осяродзе. Я тому и работала okay. столько годов в Тихарте. Я бы попыталась робить некие техничные таски, ти какие-нибудь knowledge шаринги, коли ты робишь выступление, выступаешь на неких конференциях и показываешь, что у тебя есть мозг, и тогда люди начинают тебе помогать. Показать свои профессиональные стороны, как з'явилася повага просто... до твоих профессиональных навыков. Так, замещаешь фокус, потому что треба комусь показать людям, что... Другое питание есть у меня еще на конт гэтага. С хлопцами, зразумела, мы там, с нами все складано, на самом деле просто. А что с девчинами? Ты сутыкалася ты с девочными коллективами? И ти есть там некие проблемы у относительных помеж девчинами? Это так само некий стереотип, мабыть, а мой не стереотип, что у девочем коллективе относины будуются крыху складаннее, чем у хлопчуковым. Ці згодна ти з гэтым? Ні, ніколі я з гэтым не згодна. Дзяўчынкі, які за мною работалі ў камандзе праграмісткамі, яны вельмі цудоўныя, вельмі разумныя, я ўсіх паважаю. І гэта самыя разумныя дзяўчынкі, якіх я сустракала ў сваім жыцці. Яны вельмі добрыя, я таксама ганаруся, што я ўвогуле іх ведаю. Тому на працы такога не было. Яшчэ я пыталася неяк папасць у другія дзяўчачыя калектывы. Наприклад, я ходила на танцы чи на який-небудь фітнес, і там так само були дівчинки, і все добре. Я лічу, що це міф, коли кажуть, що жіночий колектив – це нечто дрянне, там тяжко. Ніколи мені не було тяжко домовитися з якою-небудь дівчинкою, з якою я працюю. Добре, добре, добре. І останнє питання, коли сексизму і про команди розпрацьовки. Ці сутикалася ти з особистими відносинами у командах? Я маю на увазі відносини поміж. Сьогодні візьмемо хлопчиком і дівчинкою, коли нехто комусь сподобався. І ці гэта добре, ці дрена для праці, щоб ти могла сказати на гэты конт. Бо я веду компанії, де навіть заборонено мати відносини особисті у командах, тому що гэта може неяк сказатися на проєкті. Наприклад, уходить один з проєкту, одразу уходить другий, тому що вони там... Я ведаю пары, якія пазнаёміліся на працы, у іх все добра, і яны нават працавалі на адным праекце. Калі я была менеджерам у адсорсі і хадзіла в офіс, я заўсёды гаварыла, што вось ёсць праца, і калі у вас там нешта ёсць, ну, за межамі працы. Я ўвогуле ўсіх паважаю, і ў мяне не было сітуацыі, калі нехта пачынаў там споткаться и что-нибудь такое, ну, николи. Все друг друга поважали, завсёды на некие тимбилдинги и корпоративы каждый брал кого-нибудь иншего, чи приводил нашу компанию, и мы все спілкувалися. Але я лечу, что это неяк может тебе отвлекать от работы, от працы, и будет тяжейшей. Чи вы можете ссориться за гэтага? У меня такого не было. І я не проти, тому що, ну, гэта праца, гэта стосунки, ви можете покахати друг друга на праці, гэта добра, але калі у вас є час, пока ви працюєте, закахатися один до одного, гэта значить, що ви, мабуть, не працюєте. Ні, ну чому, а може я закахався у кот, я побачу кот і зрозумів, все, гэта мой чоловік, і пофіг, хто гэта, дзявчина, хлопець, все, мой. Гэта все жарт на самой справе, гэта все жарты. Я добра адношусь к усяму, але у меня не было таких ситуаций, я бы гэта неяк не падтрымлівала, але не перашкоджвала людзям.
Тобто у працоўны час працуй, у вольны час кахайся і няма ніякіх турботаў. Ну, так. Калі гэта ў кампаніі забаронена, мабыць, я бы не хацела ў такой кампаніі працаваць, mm-hmm. тому што, ну, мне не нравіцца, калі ўсё забараняюць. Калі забараняюць, гэтага жадаеш. Калі ўсё так, можна, згодна. Ты аб гэтым згодна. Не разважаеш. Ці адбываліся у цябе калі-небудзь кур'ёзныя сітуацыі, звязаныя, можа, з сексізмам, на сумоўях, на інтэрв'ю, калі ты яго праводзіш, калі ты з боку кампаніі? Да тебе приходзіць кандидат? Таких не было, заўсёды ўсё было добра, і ну, бо гэта рубісты, гэта некі іншы мір, дзе одно такое ўсё добро. У мяне былі другія сітуацыі, калі я была настаўнікам у Рубі-Лабі, і тады ну, быў некі пераломны момант, заўсёды все такія студэнты, яны такія, о, я хачу вывучаць Рубі, я хачу працаваць з другога, з першага, з трэцяга курса, мне патрэбна праца і гэтак далей. І потым сталі прыходзіць людзі, аля вайці, калі табе за 30, і спачатку гэтыя людзі, ну, мабыць, так нельга казаць, заводаў, але я іх немнога здзіўляла, калі дзяўчынка, якой 20 і капельку гадоў, яна твой выканаўца, яна там нешта пытаецца цябе данесці, і ты такой, што, слухаць дзяўчынку. Вось такія сітуацыі былі. Але кампанія, дзе я працавала, нас вывучалі неяк падрыхтоўвацца да заняткаў, і я задавала пытанні, як трэба рэагіраваць на такія пытанні, калі табе кажуць, ой, ты дзяўчынка, ой, ты нічога не ведаеш. І ёсць куча нейкіх спосабаў, ну, калі ты, напрыклад, выступаеш на якой-небудзь канферэнцыі, ці проста выступаеш, вывучаеш людзей, як правільна адказваць такім людзям. Ну, і гэта было дзе-то, мабыць, год, мабыць, два гады, калі вось угу. такое было, калі не паважалі табе, таму што ты дзяўчынка, таму што ты младшая, іджызм некі. А потым такого ўвогуле не было, всім ўсё аднолька. Ну, ты стала сталейшая, іджызм ужо. Ну, мабыць, так. Окей, і калі мы ўжо закранулі пытанні сумоўяў, ці як ты ставішся да пытанняў, напрыклад, такого сэнсу? Ці плануеш ты завесці дзіцё ў бліжэйшым бліжэйшай будучыні? Тут зразумелы кантэкст, кампанія хоча зразумець, ці пойдзеш ты ў дэкрэтны адпуск. Напрыклад, то есть такія пытанні, ці ставіш ты іх у адзін раз з сексізмам, ці гэта ок і нармальна, гэта проста там страхуе кампанію неяк. Ну, я не ставлю іх у адзін раз сексізмам. Я разумею, чаму некія дзяўчынкі, яны могуць на гэта не кепска рэагіраваць. Ну, таму што гэта не гэта тваё жыццё, і ніхто не павінен цябе задаваць такія пытанні. Ты не ведаеш, мабыць, наўта, ну, мабыць, зараз ты гэта крывадушна крыху, так? Крывадушна такія пытанні задаваць. Так, гэта таксама як спрасіць, а ты плануеш выйсці за каго-небудзь замуж? А што, ну, гэта тваё, і гэта не касаецца нейкай прафесійнай дзейнасці. Таму, ну, канкрэтна я адношусь добра да ўсіх пытанняў, таму што я змагу адказаць, і мне гэта не пакрыўдзіць. Ну, неяк я папрацавала менеджэрам, і мне ўвогуле ўсё аднолькава. Але я разумею, чаму людзей гэта можуць пакрыўдзіць, і я бы такое пытанне не задавала нікаму. Так, згодны. Увогуле для мяне такія пытанні. У хлопчукоў, дарэчы, таксама ёсць падобныя пытанні, ці служыў ты ў арміі, так? Такія бляха. У мяне ёсць пра гэта тоже капельку гісторыі. Па-першае, раньше я бачыла, як у кампаніі, дзе я працавала, запытвалі ў дзяўчат, ці плануюць яны ў дэкрэт, і калі яны плануюць дзяцей, ці ёсць у іх стасункі. І гэта мяне немнога здзіўляла. Але ўсё добра. І потым я зразумела, што парням цяжэй. Заўсёды, кожную восень, кожную вясну я заўсёды хадзіла і я была ў некім жахе, калі пачыналася гэты час ваенкамату. Гэта было так кепска і заўсёды. А, яго могуць забраць у армію, давайце не будзем яго глядзець. Ну, такое я таксама відала, і гэта таксама сексізм, і гэта, ну, не самы рэдкі кейс. Да мяне ўвогуле гэта пытанне гучаць, як ведаеш, типа, а ці плануеце вызволіцца з нашай кампаніі? Праз колькі вы плануеце звольніцца з нашай кампаніі?
бляха, ну так я вам зараз і адкажу, ці планую вам зволю. По-перше, я не ведаю, а по-друге, що за лайновое питання? Ну, я видела шмат, я видела, як і дівчин із-за гэтага не брали. Я бачила, як і хлопців не брали з-за того, що їх скоро заберуть в армію. Добре. З сексизмом крыху разобраліся. Калі ёсць што, опять-таки, калі ёсць што дадаць у наших слухачоў-глядачоў, насыпайце ў каментарах, пагутарым з вялікім задавальненнем. Мне засталося да цябе дзве тэмы. Першая тэма – гэта релакейт. Ты пасля пачатку 2022 года переехала у Грузию, скажем так. Ну, скажем так, я зволилась с компанией, и у меня был запланированный отпочинок у Грузии. Я купила вельми дешевые билеты тогда, и я просто опынулась у Батуми. И потом якраз тогда, коли якраз у февраля, при конце февраля, о, лютого, вот. Господи, лютого. Так, якраз у конце лютого, и потом... Я стала меркаваць, што рабіць. Канешне, мяне вельмі пужаюць гэта сітуацыя, што там вайна, што гэта вельмі жахліва, і я вырашыла застацца ў Грузіі. Тобто ты звальнялась, не ведаючы, што будзе нейкая жэсць, ты звальнялась і проста хацела адпачыць. Так, я хацела адпачыць, я купіла дзешовыя білеты, потым гэты квіткі, яны стоілі ў 20-30 разоў больш. А я просто опынулася у Батумі, і ще кватэры почали каштаваць у 5-6 разоў больш. Я пам'ятаю, як я ходила, я гляджу ось гэту кватэру, я розумію, що мені навогуле не падабаецца, яна каштує $200. І потім гэту кватэру зняла моя сяброўка за $600. Тое саме. Трындзец. Што робіцца? Хтосьці запытае, чаму ты не паехала пасля адпачынку ў Беларусь, таму што білеты былі вельмі дарагія, ці чаму? Не, таму што ў этажах я пужаюсь таго, што там праісходзіць. Я не хачу, мне страшна. І я вырашыла, што... Але ж зноўку хтосьці напіша, што там нічога не здараецца, нічога больш неверагоднага, чым мы бачылі ў 2020 годзе. Ну, гэта мяне пужаюць, і я не ведаю, што будзе далей. І я вырашыла, што, мабыць, гэта некі сімвал, што мне патрэбна застацца ў Грузіі. Я ніколі не думала пра тое, што я ўвогуле буду тут жыць. Мне казалі, што можна адкрыць Грузіі ІП і працаваць, і ўсё будзе добра, і гэта цудоўная краіна, шашлык, хачапурі, чашашулі, і вось гэтага ўсё. Але я ніколі нават не разважала, што гэтак будзе. І потым я тут апынулася, і я такая, ну окей, паспрабую. Мои новые компании меня подтримали, они сказали, ты можешь выбрать любую країну, якой ты хочешь трудоустроиться. Я такая, добра, я зараз в Грузии, я не буду никуда з'їжджати. Я поспела заробить у банки решт, коли они уже перестали робить. То есть я приехала у першие дни, опошние дни лютого, и это был еще не март, я ходила в банки, все было добро. Кошт у кватэры был добры. Дай мне зразумець, тобто у сакавіку ўжо былі праблемы з адкрыццём рахункаў у банках беларусаў? Так, былі праблемы у адным банкі. Яшчэ ў лютым мне адказалі, тому што у мяне беларускі паспарт, я просто пайшла ў другі банк. Ну, на той момент, тут ўжо ўсе падтрымлівалі Україну і ў Грузіі неяк вельмі сильно все подтримливают Украину, про это все часто кажут. Мабуть, еще это повпливало на мои некие решения, потому что тут все про это кажут. То, что тут показывают по телевизору, оно совсем не такое, что показывают в Беларуси. И ты такой, а что, где, что происходит, кому верить, треба все глядеть. Слухай, ты до этого бывала уже в Грузии, нет? Это первый раз был? Гэта мой першы раз, і я выехала на 3 дні. Нормально так, 3 дні ператварыліся ў 6 месяцаў ўжо. Не ўвогуле не 6 месяцаў, я паспрабавала яшчэ пажыць у Грэцыі, але мне там не падабалася, мяне там абакралі, і я вернулася ў Грузію.
Як так адбылося? Ну, гэтак адбылося, я адпачывала на пляжы ля мора, і потым я зразумела, што няма маіх рэчэй, я так нават красовак няма, я такая басіком з слязамі пайшла шукаць сваю сумку і ні тэлефона, ні навушнікаў, нічога няма. Гэта вельмі дрэнная гісторыя. Я зараз не, ну зараз мне ўвогуле не пад... Пашпарт быў дома. Так, мне вельмі пашанцавала, тому што я взяла у некага прахожага телефон і потым зашла ў свой Apple ID, пачала шукаць свой телефон і ўбачыла, што ён па лініі метро у 20 хвілінах ад мяне, і я адразу же пабяжала босіком, босая, пабяжала на метро, апынулася ў поездзе, потым апынулася на той станцыі, залезла ў мусорку. Не мусорку. У сметник, так? Yes, я залезла у сметник, и там знайшла ключи от хаты, якую я там здымала. Ось, я там пошанцевала. Просто трындец. Так. Что, и урэшті-рэшт, я так разумею, остатние... Нічого не было. Нічого у мене була вельми прихожа сумка от Вокупки Кропка Бай. Блін. Сумою, так. Потім я вернулася. А ти, може, ти подавала, які там документи у поліцію місцевої ці? Так. Яни мені сказали, що яни не можуть відшукати, тому що треба іскати відео і конкретний час, коли преступники, яни були на місці, я їм показала карту і, з Apple. С Apple гэтага сайта Find My iPhone, што там ўсё ёсць, яны сказалі, мы гэта рабіць не будзем, калі хочаш рабі сама. Я пайшла ў другую міліцыю, напісала там паведамленне, яны мне сказалі, што яны нічога рабіць не будуць. Потым я купіла новы тэлефон, і ў новым тэлефоне я ім паказваю, кстати, гэта вельмі лёгка збросіць твой Apple ID са старога iPhone. Гэта не кірпіч, нічого яго, гэта вельмі проста. Калі у тебе есть Windows и прилада, якую можно скачать по першей линке. С посылки, мабуть, с посылки будет там. Посылка. Вось. И что я зробила? Я пришла до полиции снова и показала им вось мои старые AirPods, яны зараз ходят по Афинам, вось яны поехали заберем. А яны мне кажут, ой, это у неким будинке. Я такая, так. Они такие, а мы не имеем права заходить в будинок. Я такая, что? Я могу нечто забрать у кого угодно и казать, я у домики, и мы такие, так, я такая, разумела. Пипец. Пипец. До холеры эту Грецию. Не едьте в Грецию, хлопцы да девчаты. Там ничего доброго нема. Только коли у вас нема там своего будинку, але тоже там ничего нема доброго. Добре, и ты я разумею, ось так, ось, не вельмі добра адпачала ў Грэцыі і павярнулася ў Грузію зноўку. Так, я вярталася ў Грузію, я слышала гэты грузінскі язык, які мне так падабаецца. Грэчаскі я ўвогуле не разумею. Там все гавораць па-ангельску, але грузінскі, гэта гамар джоба. Боже, гэта было так прыемна. У мяне тут пытанне. Я некалькі разоў бываў у Грузіі, і я ўвогуле не разумею, што яны кажуць. Для мяне гэта быў увогуле непадобны язык. Мова непадобная. Як ты разумееш? Ці ты навучалася, ці што? Не, я не вывучала грузінскі. Калі я прыехала, я была без працы, і прыйшоў некі час, пакуль я аформілася тут. Таму ў мяне быў час вывучыць гэтыя літары. Яны падобныя на макароны. Так. Это вельми тяжко. Так, а потом еще я живу с грузинами, мы с сябрами снимаем поверх, опошний поверх, и мы часто спілкуемся с грузинами, и я часто слухаю эту мову, и я уже так привыкла до ее, я немножко разумею. Потом я начала знакомиться с грузинами на улице, и я начала их разуметь. И пасля некага часу ты ўжо ведаеш некія слова. Напрыклад, я прыйшла рабіць нагаточкі, і мне дзяўчынка кажа «мэй і я вар». І я разумею «мэй мяне і я вар імя». І я така «о, добра, я цябе разумею». Потым яна мне кажа, што «ія» — гэта кветачка. А я ей кажу «а я ведаю, ай і фіялетавая фіялка».
Яна мне кажа, адкуль ты гэта ведаеш, а я не ведаю, адкуль я гэта ведаю. Мабыць, я просто слышала. Зараз я люблю пужаць моих грузінаў, тому што яны, калі не хацяць, каб мы іх разумелі, яны спілкуюцца па-грузінскі, а я іх разумею. І я ім пачала па-рускі адказваць, яны такі, адкуль ты ведаеш, а я такая, а я ўжо давно все ведаю. Опасная дзяўчына. Так, гэта вельмі пужаюць. Хачу таксама дадаць, што рубі лягчэй, чым грузінскі. Рубі лягчэй, чым грузінскі? Так. Ну, грузінскі гэта не складаны язык. Калі ты слухаеш, ты пачынаеш яго разумець. Лёгка вывучаць, словы, але рубі лягчэй. Окей, окей. Увогуле, калі спілкуецеся з Тацянай, ведаеце, што гэта можа быць небяспечна, калі вы гэта робіце на грузінскай мове. Як так сталася, што ты жывеш разам з грузінамі? Бо гучыць неяк незвычайна. Так здарылася, мы шукалі сябе некую кватэру, былі я, моя сяброўка, яе сябар, і мы проста шлі па вуліцы, а грузіны, яны такія вельмі добрыя, і адна грузінка нам кажа: «Прыходзьце ка мне піць каву». Я такая: «Каву? Ну, калі пазваць мне на каву, я прыйду». І мы прыйшлі, і яна такая: «Давайце вы будзеце жыць у мяне, я вам здам паверх». І яна нам здала паверх вельмі-вельмі дзёшава на той момант, і адразу такая: «Я вас зараз трошечкі спасу». Мы такія: «Ну, дзякуй». І мы пачалі жыць у іх. І ну, нам гэта вельмі падабалася, таму што па-першае, вы здымаеце паверх, і ў гэтым жа доме жывуць грузіны, скажам так. Так. Так, і грузіны, яны такія вельмі добрыя, вельмі шмат вырашаюць сацыяльныя камунікацыі. Ты можаш загугліць нешта, і ты нічога не знойдзеш, а калі ты запытаеш у грузіна, як нешта знайсці, яны цябе ўсё пакажуць, адкажуць, і калі ты жывеш з грузінамі, у цябе паяўляюцца яшчэ іншыя грузіны ў тваіх сацыяльных камунікацыях, і ты пачынаеш іх таксама разумець. Цікава. Мне, дарэчы, мне таксама некалькі сябраў ёсць у Грузіі, якія жывуць там з сакавіка. І што цікава, яны зараз ведаюць вельмі шмат тостаў на грузінскай мове. Такі, всё. Кожны дзень. Кожны дзень п'ем віно са сваімі хазяйнамі і вывучаем тосты. Ну, мне вельмі падабаецца грузінскае віно, яно сапраўды самае лепшае, і ёсць такі нейкі рэцэпт, як зрабіць любое віно, нават не толькі грузінскае, добрым. Калі ты адкрываеш віно, ты яго спрабуеш, яно табе не падабаецца. Ты бераш сурветку, затыкаеш гэта віно і ставіш яго ў халадзільнік на 2 дні. Потым п'еш, яно будзе вельмі смачнае. Як гэта працуе, цікава? Я не ведаю, но гэта працую. Дарэчы, якое б ты віно параіла нашым слухачам, калі яны паедуць у Грузію? О, абавязкова твішы, гэта белае віно, яно вельмі падабаецца мне. Яшчэ фаншкара, яно таксама вельмі добрае, але гэта чырвонае. Кінзмараулі, гэта класіка. Калі яны прыедуць у Батумі, яны могуць мне напісаць, што-небудзь пара, я ўжо ведаю ўсе месцы, дзе можна купіць віно. Ну, каб гэта было не так дорага, бо можна купіць бутылку віна за 60 лари. Ой, я не ведаю, да колькі у долярах. 20 з чым-то. А можна купіць такое самае віно за 3 даляра. Офігенно, офігенно. Ну, трэба ведаць. Дарэчы, ты не супраць таго, каб мы заставілі твой кантакт для связку, так? А, так. Што-небудзь заставім? Можна подписываться в Твиттеры. А, у Твіттер, выдатна. І там і пісаць табе там таксама можна, наколькі я памятаю. Можна. Так што слухачы, гледачы, падпісвайцеся на Твіттер Тацяны, дарэчы, яна там вельмі актыўная дзяўчына. Ось. І Telegram-канал у цябе таксама ёсць. Мы спасылку то таксама заставім. Ён больш персанальны, я не ведаю. Telegram-канал гэта быў канал, які я зрабіла для сваіх родзіцелей, каб яны глядзелі, што я раблю ў Грузіі, як мы адпачываем. То есть мои родзіцелі, родзіцелі маёй сяброўкі, таксама нашы другія сябры, і потым людзі, которые прыязджалі ў Грузію, яны пачалі падпісвацца, таму што мы пытались, напрыклад, зняць грошы. Мы ўзялі беларускую карту і пашлі ў розныя банкаматы і паглядзелі, колькі працэнтаў які банк абірае.
і постілі гэтую інфу, і всім гэта было цікава. Ну там немало так па падпісанту, наколькі я памятаю, больш за 300, ці я памыляюся? Так, было больш за 300, было амаль 400, але людзі пачалі з'язджаць, і ну, зараз яны адпісваюцца. Калі захаціце даведацца новай інфармацыі пра Грузію, то заглядайце. Я, дарэчы, некалькі апошніх тыдняў сачыў і вельмі захацеў зноўку папасці ў Грузію. Прыемна. Так. Давай далей крыху пра Грузію паразмаўляем. Многа хто пераехаў з айцішнікаў, з нашых сяброў, менавіта там Батумі ды ў Тбілісі. То ты можаш сказаць, як там інфраструктура для айцішнікаў? Ці ёсць там каворкінгі, ці ёсць якія-то канферэнцыі, якія-то суполкі айцішнікаў, менавіта беларуска, руска, украінска моўных? Ці паспела ты знайсці што-небудзь такое? Так, зараз. Па-першае, Тбілісі гэта вялікі горад, як Мінск, Батумі гэта маленькі горад, як Бяроза. То есть, трэба разумець, што зараз я зноў пачынаю сваё жыццё і зараз зноў жыву ў маленькім горадзе. Адзіная прычына, он ля мора, і мне падабаецца плаваць, таму я кожны дзень плаваю. Ну, амаль кожны дзень пытаюся, калі ёсць час. Вось. Тут вельмі шмат праграмістаў, і ў Тбілісі, і ў Батумі можна ісці. Вот я, напрыклад, жыву ў старым горадзе, тут вельмі шмат бару, можна ісці і слухаць пра JavaScript з кожнага бару. Хтосьці нешта абсуждае, React, замыканні. Пастаянна я гэта слухаю. Спачатку мне спадабаўся Батумі, таму што тут я была адна, а потым я разумела, што гэта некая малінаўка. Я бачу людзей, якіх я бачыла ў сябе ў Мінску, яшчэ людзей з БДУІ, з якімі я вывучалася, так, вельмі шмат. Нават зараз к нам пацялілі дзяўчынку, з якой мы жылі ў адным інтэрнаце, БДУІ-раўскім інтэрнаце, вывучаліся ў месці ва ўніверсітэце. І гэта, ну, гэта вельмі дзіўна, таму што мы з ёй маглі ўбачыцца мільён разоў у Беларусі і сустрэліся толькі ў Батумі. Вось. По поводу некіх канферэнцый і суполак, калі я сюды прыехала і прайшло некалькі месяцаў, я захацела сама нешта зрабіць, напрыклад, некае Black Sea IT Community і зрабіць некія канферэнцыі, але потым нешта здарылася, я ўехала ў Грэцыю і потым чамусьці гэта не зрабіла, мабыць, трэба нешта зрабіць, таму што вельмі шмат тут праграмістаў. Па паводу каворкінгаў, яны адпыняюцца кожны дзень, можна ўбачыць прапанову, прыходзьце, каворкінг, кавёр чы галера. Так, вось, тут яны ёсць. Інфраструктура расце разам з колькасцю праграмістаў, якія прыязджаюць у Грузію. Так, тут пааткрывалася вельмі шмат бару, вельмі шмат кальянных. Я вельмі люблю кальяны, і калі я прыехала, была толькі адна кальянна, яна вельмі-вельмі дрэнная, што мы адразу з сябрамі купілі свой кальян, і яны вывучылі мяне забіваць яго, і зараз я сіньор кальдэвелапер. Вось, і зараз гэта не вельмі патрэбна, тому што ёсць другія месцы, куды можна, ну, выйсці вечарам. І я люблю выходзіць, тому што, ну, працую выдалённо з дому, і патрэбна кудысьці выходзіць, пакушаць, пагуляць, паплаваць. Та, дарэчы, для многіх вельмі незвычайная штука, калі ты, для многіх кальяна закаханых людзей, незвычайна, што калі ты прыязджаеш у Грузію, там няма кальянаў. Яны чамусьці лічаць, што калі ў Турцыі многа кальянаў, то і ў Грузіі павінна быць. Але ж гэта не так. Зараз у Грузіі ёсць ўсё, таму што сюды пераехалі ўсе, тут куча тату-майстраў, масажысты, шмат маіх сяброў, якія не з IT, яны таксама прыехалі сюды, і ў іх ўсё добра. Тыя ж нагаточкі, броўкі, раснічкі, пачыняліся вельмі шмат розных рэстаранаў, бараў. Аднаго дня мы прыйшлі з сяброўкай у бар, нам налілі нешта, мы гэта паспрабавалі, нікі вы такое ніколі не спрабавалі, ніколі гэта... Вы, вось папытайцеся ўгадаць, што гэта. Мы спрабуем, а гэта шавелевы шот. Мы такі, банкі-бутылкі. Они такі, а, беларусы, разумела.
То есть тут шмат людзей, і тут, ну, мне добра, мне хватае нейкіх актыўнасцей, я ведаю, што потым будзе больш, или зараз все добра, таму што ёсць мора. Ну, мора, мора, так. Дарэчы, я ніколі мора не разумеў, мне больш горы падабаюцца, і горы ў Грузіі таксама ёсць. Казбек, One Love. Ну, калі не так, была ў Казбеку, у Казбеку шчыра раю табе туды зганяць, гэта не вельмі далёка. Там афігенны горад. А, слухай, так, так, што, дадаць нешта? Не, ўсё добра, працягвай. Што табе... Давай, апошнія пытанні пра Грузію зараз будуць. Па-першае, што табе больш за ўсё ў Грузіі... Не тое, чтобы не сподобалось, але до чего ты не можешь звыкнуть до сих. Есть ли такие моменты, какие для тебя все еще перешкоживают тебе, скажем так, нормально жить и існавать в Грузии? Я зараз лечу, что нема, потому что каждое новое место ты берешь с собой себе и я зразумела, што мне аднолькава, ў якой краіне жыць. Грузія, та Грузія, гэта некі добры вопыт, які ў мяне зараз ёсць. Мабыць, я сумую па сильна газіраванай вадзе, таму што здесь ёсць толькі мінералка і віно, і гэта ўсё. Лімонады, ўсё гэта. Я не люблю салодкае, мне не падабаецца, ну, не падабаецца, і я сумую па банакве, сильна газіраванай. Ёсць некія беларускія стравы, па которым я сумую, таму што заўсёды ёсць шашлык, гэта цяжка. І, ну, гэта ўвогуле цяжка. Вось. Ну што яшчэ? Не ведаю. Мне добра ў Грузіі, тут можна жыць. Окей, тады наступнае пытанне такое. Ці бачыш ты Грузію страной, краінай, дзе ты будзеш жыць доўга? Напрыклад, дзе ты купіш сваю хату ўласную? Цяжка зараз казаць, таму што зараз ўсё змянілася, і нават грузіны, яны неяк па-другому ставяцца да людзей, тых, хто прыехаў, таму што не ўсе людзі, якія прыехалі, яны паважаюць местных, яны шумна паводзяць сябе ў барах. Я сама відзела сваімі вачамі. Грузіны самі не вельмі ціхія хлопцы, дзяўчыны. Гэта так, грузіны, яны вельмі галосныя, але я бачыла, калі, напрыклад, вось ёсць бар, ён вельмі-вельмі шумны, выходзіць грузінка і кажа, чаму вы шуміце, 2 гадзіны ночы, мы ўсе хацім спаць, што вы тут хаціце, а ёй адказвае якая-небудзь дзяўчынка чы хлопец, так прадавайце сваю кватэру, з'яджайце адсюль. І гэта не вельмі паважліва, і таму зараз грузіны, яны, ну, вельмі шмат людзей пераехала, яны немного так ставяцца да людзей. Таму я не ведаю, што рабіць далей, але я ведаю, што Грузія цудоўная страна, таму што яна вельмі прыгожая, таму што гэта горы, таму што гэта мора, таму што, ну, тут і вельмі цікава вас падарожнічаць. Добра, тады плаўна пераходзім у беларускасць. Зараз ты ў Грузіі. Калі гэты выпуск выйдзе, ты ўжо, напэўна, прыедзеш з Беларусі. Так. І таму ў мяне наступнае пытанне. А як ты лічыш, калі ты сабе дазволіш маральна ці немаральна, не ведаю, павернуцца ў Беларусь на пастаяннае месца жыхарства? Калі я сабе дазволю? Ну, гэта вельмі цяжкае пытанне для мяне, таму што я не ведаю. Зараз я зразумела, што можна жыць дзе-небудзь, і ты нігде, ні в Беларусі, ні ў якай другой краіне, ты нікому не патрэбен, у цябе ёсць толькі ты, і цябе патрэбна самому вырашаць нейкія пытанні і жыць. Калі, ну... Тобто ты ніколі не разглядала Беларусь як месца для пастаяннага жыцця? Заўсёды разглядала, і я была тым чалавекам, які не хацеў з'язджаць з Беларусі, просто так здарылася, і я лішыла, што гэта некі знак для мяне, некі сімвал, што мне патрэбна... Гэта небаспешна ў сённяшні час, усе мы разумеем, так. Так, але я заўсёды хацела жыць з Беларусі, і
трэба неяк не забываць свае карані. Ну, я бы хацела вярнуцца, але А што патрэбна, што для цябе ўласна павінна здарыцца ў краіне, каб ты змагла туды павярнуцца? Як ты лічыш? Па-першае, я хачу, што скончылася вайна, тады можна будзе вярнуцца. Ну, а па-другое, чтобы здарылася тое, што все дзеці загадваюць на дзень нараджэння, калі задываюць свечкі. Все, зразумела. Як у цябе атрымоўваецца захоўваць у сабе беларускае? Асабліва зараз, калі ты ўжо паўгады жывеш не ў Беларусі. Бо калі ты жывеш у Беларусі, табе падаецца, што ўсё, я ў Беларусі, я ведаю местную кухню, я ведаю мясцовасць, я беларус. Ты аб гэтым нават не думаеш. А вось, калі ты ўехала, як ты захоўваеш сваё асэнсаванне, што ты менавіта беларуска? І ці захоўваеш увогуле, можа, гэта табе не патрэбна? Але ж ты прыйшла сюды і размаўляеш са мной па-беларуску, значыць, патрэбна. Канешне, я захоўваю сваю беларускасць. Я нават лічу, што я мару аб тым, каб мае дзеці размаўлялі па-беларускі лепш за мяне. Што я раблю? У мяне ёсць сябры, якія размаўляюць па-беларускі. Па-беларуску мы з імі званьваемся і размаўляем па-беларуску. Я паважаю іх і яны мяне, і гэта не вельмі цяжка. Таксама я люблю чытаць беларускую літаратуру. Не вельмі часта гэта раблю, таму што ёсць таксама прафесійная літаратура, якая мне падабаецца. Ну, але мне вельмі падабаецца Васіль Быкаў, проза, і там таксама пра вайну. І я гэта зараз перачытвала, ну, пра да слёз. Это, ну, вельмі цяжка, но мне падабаецца мова. Я лічу, што вось гэта наша культура, её трэба неяк падтрымліваць. І калі ты будзеш купаць, ну, кніжкі на беларускай мове, ты будзеш неяк распасцюжваць гэтую культуру, чытаць, раіць гэта друзьям, сябрам. Гэта будзе лепш. Адразу пытанне, дзе можна набываць кніжкі на беларускай мове? У інтэрнэце. Ты маеш на ўвазе онлайн-выданні, так? Так, я маю на ўвазе онлайн-выданні. Магчыма таксама пакупаць. Калі я жыла ў Беларусі, я пакупала на Озбай. Ох, зараз там пішуць, што ўсё вельмі дрэнна. І цэны здаравенныя, і набыць ўсё менш можна кніг. Ну, я не ведаю, я не была ў Беларусі паўгады, таму зараз не ведаю. Я тады чытала. Мы на пачатку запісу, калі яшчэ не запісваліся, якраз расказвала пра распавядала пра то, якую літаратуру ты чытаеш. Можаш зараз паўтарыць, якія б ты кніжкі параіла нашым слухачам, тым ліку Васіля Быкава, нават не кніжкі, а апавяданне, прозу, што пачытаць, так. Што цябе закранула? Ну, мне вельмі падабаецца «Дажыць да світання», вельмі падабаецца яшчэ. А чым гэта? Ну, гэта пра тое, як чалавек марыў дажыць да світання, яму было вельмі цяжка, і ён, ну, гэта вельмі такі турботнае паведамленне, проза пра тое, як ён вырашыў, што трэба нешта зрабіць для ўсіх і падтрымаць сваіх, то есть вось ідзе вайна, кепска, больна, але трэба дапамагчы. Так. Ну, многа беларускай літаратуры, яна пра вайну, і Васіль Быкаў, ён вельмі шмат рабіў пра вайну, ён напісваў гэта. Таксама «Мёртвым не баліць», таксама пра вайну. Яшчэ ёсць вельмі знакамітыя «Каласы па цярпом тваім», там пра паўстанне Каліноўскага 1863-64 гадоў. Ёсць таксама літаратура, якую зараз трэба чытаць, Алексеевіч. Я чытала на рускай мове Алексеевіч. Так, Алексеевіч не выдаецца на беларускай, наколькі я разумею. Так, ну, яна беларуская, і таксама я лічу, што, ну, для мяне мова гэта не толькі тая беларускасць, беларуснасць, якую трэба распаўсюджваць. Мова гэта мова. У нас у государстве дзве дзяржаўныя мовы, і гэта добра. Я ўсё сваё жыццё размаўляла па-руску, я нават, калі разважаю на рускай мове, для мяне гэта не прычына. Я таксама проста валодаю беларускай мовай, і я лічу, што гэта таксама наша культура, ёй трэба падтрымліваць. І падтрымліваць беларускіх выканаўцаў, калі ты слухаеш музыку беларускую, падтрымліваеш беларускіх пісьменнікаў, якія нават па-рускі пішуць, па-ангельскі. Якая розніца? Гэта ўсё беларусы, і нам трэба
атрымліваць адзін аднаго. Гэта вельмі добры пункт гледжання, таму што не ўсё тое беларускасць, што нават не так. Мова гэта увогуле адзін з інструментаў, каб захоўваць сваю беларускасць, сваю асэнсаванасць у гэтым міры. Так, яшчэ калі я гавары. Так, прыцягвай. Калі я ў Мінску жыла, там, ну, калі ты заходзіш у транспарт, у метро, напрыклад, ты чуеш ўсё на беларускай мове, і гэта выдатна. Ты чуеш беларускія станцыі, беларускія назвы, калі ты заходзіш у аўтобус, ты таксама чуеш беларускую мову, на вакзал. І гэта Беларусь, і гэта мова, яна неяк распаўсюджваецца, ну, і гэта вельмі добра. Слухай, а я вось наадварот заўважаў, я сам таксама ў вёсцы вырас, у мяне, дарэчы, у школе навучанне было таксама на беларускай, можа, у цябе было на беларускай мове? Не, на рускай. Не. Ну, мне пашанцавала, і я напрыклад бачу наадварот, што там усё менш-менш школ па-беларуску выкладаюць, усё менш-менш настаўнікаў на беларускай мове выкладаюць ва ўніверсітэтах. І нават тая беларуская мова, якую мы там чуем у метро ці ў аўтобусах, яна ж вельмі забруджаная расійскай мовай, насамрэч. Ну, гэта так, і гэта ўплыванне таму, што, ну, гэта ўплыванне таго, што все пачалі размаўляць на рускай мове, але гэта нічога не азначае. Ну, всё яшчэ гэта на беларускам. І я лічу, ну, што гэта трэба падтрымліваць. Слухай, ну, у мяне тады будзе наступнае пытанне. Ты вось сказала, што ў нас у дзяржаве дзве дзяржаўных мовы, ўсё так, расійская, беларуская. Але, напрыклад, давай крыху памарым, калі бы зараз адбыўся рэферэндум у Беларусі будучыні, дзе мы б вырашалі заставіць дзяржаўнай толькі беларускую мову ці заставіць зрабіць толькі беларускую мову ці заставіць расійска-беларускую, што б ты выбрала? Я б выбрала мне б вельмі падабала, блін, гэта не вельмі добрая опцыя, я бы хацела трэцю опцыю, калі можна было б заставіць дзве мовы, і кожны гаворыць на той мове, на якой ён жадае, па-першае, але вся афіцыйная дакументацыя, яна б была на беларускай мове. Так, наколькі я ведаю, ва Украіне, там афіцыйна... Так, насамрэч, гэта і ёсць дзяржаўная мова. Насамрэч, калі мы выдаляем расійскую мову са спісу дзяржаўных, то ўсё, што змяняецца, гэта ў нас навучанне адразу пераходзіць на беларускую мову, і ўсе дакументы, і людзі, якія працуюць у государственным апараце дзяржаўным, яны таксама пераходзяць на беларускую мову. Ніхто ж не забаронівае размаўляць на расійскай. Гэта вельмі жорстка, таму што калі усе такія змяненні, яны адразу, гэта вельмі цяжка. А калі гэта будзе паступова, так будзе добра. Напрыклад, пачаць трэба зверху. Калі ўсе дзяржаўныя установы, напрыклад, пачынаюць весці афіцыйную дакументацыю па-беларуску. У Грузіі у них нічога няма на рускам. Яны все ведаюць рускай, яны валодаюць рускай мовай, яны размаўляюць на яе, вывучаюць у школе, але вся дакументацыя па-грузінскі. І мне патрэбна, нават калі я тут працую, у нас, дарэчы, яна таксама павінна быць на беларускай мове. Па патрабаванню. Калі настаўнік, напрыклад, у цябе там патрабуе зрабіць курсавую работу на расійскай мове, то ты можаш запатрабаваць зрабіць ее на беларускай, табе ніхто не павінен перашкоджваць у гэтым. Ну, я маю на увазі афіцыйную дакументацыю. Mm-hmm. Напрыклад, калі мне трэба за нешта заплаціць, либо ўзяць некую квітанцыю, либо пайсці на пошту, мне трэба запаўняць некія дакументы на грузінскай. Так, а нічога ж не зменіцца, калі ось глядзі ў Грузіі, дзяржаўная грузінская, але там на расійскай усе размаўляюць нармальна. Ні, тобто, калі мы беларусы зробім па-грузінскі. Ну, я маю на увазі там больш сталых людзей, яны там розумеюць. Ну, окей, возьмем Украіну. Там дзяржаўная украінская ўжо даўно. Але людзі працягваюць разумець, размаўляць на украінскай мове, і нічога не перашкоджвае размаўляць на другой мове, калі дзяржаўная мова адзіная. Так, я не бачу тут жорсткіх пераходаў, калі мы робім дзяржаўную мову і адну мову. Я ведаю некалькі прыкладаў беларусаў, якія не ведаюць беларускую мову і лічаць, што гэта проста мова, і гэта ніякае такое ўплыванне на беларускаснасць, на беларуснасць гэтага, ну, мова не мае. Мне падабаецца, як ў Украіне яны размаўляюць адзін з адным, адзін гаворыць па-украінскі, другой па-рускі, і гэта
нолькава. Нам усім абыякава, як гэта гучыць, яны ўсе друг друга разумеюць. Зараз так не здараецца, але раней так. Зараз не так, але раней было так. І для мяне гэта было вельмі добрым прыкладам, як павінна быць. І мне бы вельмі, ну, я бы вельмі жадала, чтобы так было ў Беларусі. Калі ты размаўляеш па-беларуску. А як у такім выпадку навучыць беларускай мове тых, хто не валодае ёю, не жадае? Калі ось без прымусу, ці магчыма гэта без прымусу навучыць тых беларусаў, якія не ведаюць беларускую мову, нават разумець беларускую мову? Конечно, я лічу, што все беларусы разумеюць беларускую мову. Ты можаш не гаварыць па-беларускі, але ты разумееш, так само, як мы разумеем украінцаў. Ты ж такі, што казала, што у цябе ёсць сябар, які не разумее па-беларуску. Яны не могуць размаўляць, таму што ім цяжка думаць на мове. Зразумела. Але разумеюць все. Я нават грузінскую мову зараз разумею. Разумець гэта магчыма. І я лічу, што трэба пачаць... Па-перше, шановнікам трэба некі лікбез для іх правесці, щоб яны ўсе пачалі валодаць і быць прыкладам для астатніх. А потым уже пачаць ствараць большасць беларускіх школ. Но не так, як быццам прымусова. Хто захоча, той пойдзе беларуску мову на школу. Хто не захоча, у нас дзве мовы. Ну, зараз у нас прыкладна так адбываецца толькі з беларускай мовы. Ну, зараз у нас так і адбываецца. Хто захоча і у каго ёсць магчымасць. Зараз не так. Напрыклад, калі ты вывучаешся ў школе, у цябе ёсць адзін час беларускай мовы ў нядзелю і два часа рускай мовы ў нядзелю. І гэта неяк сапраўды прыўна. Так, гэта так. І калі б было 2 і 2, было б лепей, таму што, ну, гэта пораўна. Так, згодны. Згодны. Што датычыцца беларускасці, мова гэта адна з прыладаў беларускасці. Таксама ёсць там літаратура, яшчэ нешта. Я таксама ў гэты спіс включаю, можа, нават на першым месцы гісторыю. І гісторыю Беларусі. Як ты лічыш? Ну, ці важна гэта ведаць гісторыю свайго краю? Да, конечно, это вельми важно ведать историю своего края, потому что, ну, без истории можно сказать, что мы, например, русские, или мы, например, поляки, или мы белорусы, у нас навод своя мова, своя история, свои некие подеи, так само своя церква была немецкая, то есть у нас есть все свое. Калі б у тебе зараз запытали іншаземцы, хто такі сучасны беларус на сённяшні дзень? Як бы ты распавяла аб гэтым? Ну, большасць іншаземцаў, нават тыя, з кім я працую, яны ведаюць шмат пра беларусаў, і яны ўсе кажуць, што гэта такія памяркоўныя людзі. Яны нават не ведаюць гэта слова «памяркоўны», но яны не гэта апісваюць. Таксама грузіны, з якімі я жыву, яны кажуць заўсёды, што яны вельмі паважаюць, вельмі і нравяцца беларусы, і з імі вельмі прыемна, яны такія ўсе чыстенькія, акуратненькія, яны, калі беларус цябе нешта сказаў, ён гэта зробіць. Ну, вось неяк так бы я апісала беларусы. І гэта нас вылучае на фоне другіх славянскіх народаў. Так, у Грузіі вельмі лёгка распазнаць беларуса. Я аднойчы гуляла па пляжы, убачыла, як дзяўчынка, яна збірае смецце. Я подышла до яе, сказала привітанне, она такая, ну, оказалася, что она з Пінска. Але я таксама заўважаю, что беларусы, дарэчы, вось тое слово, якое ты ўжыла, я вылетела з головы, памяркоўныя. Многія лічаць, што шмат людзей лічаць, што гэтае слово, яно негатыўны сэнс мае. Ось у мяне такого ніколі не было. Як ты лічыш? Ці гэта негатыўнае слова? Падаецца, што... Я не лічу, што гэта негатыўнае слова. Гэта просто такое апісанне. Ну, мірастан. Так... Мірастан. Мірастан. Мы заўсёды прымаем сітуацыю... Мы заўсёды прымаем сітуацыю такой, якая яна ёсць, і думаем, што рабіць далей. Ўсё так. І... Ось ты казала пра дзяўчыну з Пінску, якая прыбірала смецця. І я таксама заўважаў, што беларусы, ведаеш, як гэта правільна сказаць? Чысцюля, мабыць, такія.
прыстойныя, што ці нешта такое чысцюлі, прыстойныя, паважлівыя, можа, да асяроддзя. Ну, хай будзе так, паважлівыя да асяроддзя, так, да асяроддзя і да тых, хто вакол іх пражывае, паважлівыя. Але я калі разважаю на гэты конт, чаму мы такія паважлівыя? Мне часам падаецца, што гэта вымушаная паважлівасць, якую да нас прывіла наша сучаснае кіраванне са сваімі там суботнікамі, са сваімі, я не ведаю, штрафамі і яшчэ чым-небудзь. Ці не лічыш ты, што гэта ўсё ж такі прывітая штучна наша якасць? Ці гэта наша якасць там спакон вікоў была там з Літвіна яшчэ адкуль? Як ты думаеш? Як лічыш? Ну, гэта добрая тэма, каб разважаць. Я бачыла такое параўнанне. Напрыклад, у меня есть сяброўка, якая за Карпаці, і яна казала, што у нас ёсць некі такі план, як што патрэбна быць. Вось мы з ёй гулялі по Аўстрыі, і яна кажа, трэба знайсці туалет. Я такая, пойдём кафе там будзе? Яна такая, а вдруг не? Я кажу, як, па санітарным нормам патрэбна? Яна такая, па якім нормам? Што? Ну, то есть, для неё гэта было нешта іншае. Якія нормы? Гэта у вас, у беларусаў, некія нормы. І калі аб гэтым так памеркаваць, мабыць, гэта наша кіраванне, што вось ёсць некія нормы, што вось так патрэбна быць, таму так ёсць. І вось, таму што гэта дзе-то напісана. Але я лічу, ну, так, што беларусы, они адрозніваюцца. Гэта, канешне, гэта уплыў ёсць. Але вогуле беларусы адрозніваюцца ад іншых. І я лічу, што нават і 50 гадоў таму беларусы адрозніваліся. Так, мне падаецца, што гэтую розніцу і адрозненне можна пабачыць нават у літаратуры, калі ты там... Ось, я зараз, мне падаецца, што мы такія ўсе паважлівыя да асяроддзя, таму што там нас гэтаму навучылі штучна. Але нешта мне падаецца, што калі я больш літаратуры пачытаю, там таго ж Быкова высяляць і Якуба Коласа, ці яшчэ каго-небудзь, то мы пабачым, што там таксама былі такія рысы ў нас, нават калі не было той улады, якая зараз. Апошняе пытанне ў мне засталося, нават не пытанне, а парая з твайго боку, што ты ўжываеш, акрамя літаратуры беларускамоўнага, у сваім паседзённым жыцці? Можа, якія фільмы, ці музыка, ці яшчэ што-небудзь, што б ты параіла нашым слухачам? Калі я жыла ў Беларусі, я часта прыходзіла на Кінаконг, гэта фестываль, калі пераводзілі фільмы на беларускую мову, гэта рабіў Андрэй Кім. Так, ён не вельмі падабаецца. Я заўсёды нешта данатіла і заўсёды прыходзіла. Нават калі я ведаю, што гэты фільм мне не падабаецца, я падтрымлівала, таму што, ну, гэта мая культура. Яшчэ я слухаю беларускіх спевакоў. У мяне ёсць падборка Spotify, калі там ўсё на беларускай мове. Ёсць мае плейлісты, яны з вельмі прыгожымі такімі назвамі, «Летуценне», напрыклад. Так нават гучыць «Летуценне», нешта такое прыгожае. Вось, то есть я размаўляю за сваімі сябрамі, кніжкі, ну, таксама фільмы. Ну, фільмы было раней, зараз, калі б гэта было онлайн, я б таксама неяк падтрымлівала. Дарэчы, на тарэнтах можна спампаваць велізарную колькасць фільмаў, можа, калі-небудзь нават у Тэлеграме зраблю падборку. Не ведаю, наколькі гэта наколькі гэта можна рабіць, але калі няма другіх варыянтаў. Мне падабалася, як гэта рабіў Кім, таму што там былі сапраўдныя акцёры, так, які гэтым займалася, гэта было вельмі прафесійна, і заўсёды на кожны паказ ён прыходзіў, і гэтыя акцёры прыходзілі. Так. Я нават у кінатэатрах гэты паказ рабілі, там прям... Так, гэта было вельмі дзіўна, і я заўсёды брала сваіх сяброў, які не вельмі... Ну, яны не размаўляюць на мове, яны разумеюць мяне і другіх моіх сяброў, які размаўляюць, але яны прыходзілі за мной, таму может, так, культура, Таня ўжо купіла білеты. Я зараз, дарэчы, крыху сачу за беларускамоўным, ну, не крыху, добра сачу за беларускамоўным твітерам, і там, як аказалася, вельмі шмат людзей, хлопцаў да дзяўчын, якія займаюцца агучкай прафесіянальна, але яны агучваюць каратенькія ролікі, там, па дзве, па тры хвіліны, у іх ёсць свае ютуб-каналы, і падаецца, што вось-вось павінна з'явіцца калабарацыя гэтых людзей, якія, можа, зноўку пачнуць агучваць фільмы.
Было б добре. Я думаю, что мы спасылок на Кінаконг и на другие студии Агучки покинем у описании до этого выпуску. Так само, ты сможешь ты пошарить с нами так само в описании своих спеваков любимых? Добро. Добро, скинешь тогда мне особистые поведомления, и я все это запишу. Что, на этом все? Напевно, я дознал все, что хотел тебе. О, добре, вельми дякую. Так, спасибо тебе, дякую, спасибо. Дякую, великий дякую, Татьяна, за то, что завітала до нас на подкаст «Темный лёс». Дякую всем. Всем пока. Так. Сябры, а вам дякую за тое, што паслухалі гэты выпуск. Не ведаю, дзе вы яго слухалі, можа ў аудыёфармаце, можа ў відэафармаце. Дарэчы, у нас ёсць YouTube канал. У нас ёсць таксама Telegram-канал, на якім вы можаце хутка атрымліваць паведамленні аб выхадзе новых выпускаў. Там падпісвайцеся, не саромецеся. Усе спасылкі будуць у апісанні. І таксама ў канала ёсць Patreon, калі вы жадаеце падтрымаць тое, што я раблю, то таксама не саромецеся подписываться на Patreon. Все спасылки будут в описании. Всем великий дякую за прослушивание и побачимся в наступном разе. До побачення. Не промяни, взрывают вздох, небыто злодей.